Ебать там падзеі адбываюцца на вуліцы. Я не ведаю, ці вы гэта чуеце, але сирена просто охуеўшая. Такс. Ебать там падзеі адбываюцца на вуліцы. Я не ведаю, ці вы гэта чуеце, але сирена... Ой, блять. Такс. Начинаем стрим. Текст. Так, Литва, ПНГ. Такс. Хто там паспеў долучыцца ўжо, напішыце, наколькі добра мяне чуваць. Такс. Вось. Мы маргінез, мне павінна быць сорамна. Нарм. Так. Любому беларусу, любому паважаючаму сябе беларусу павінна быць сорамна. Як мінімум за Палессе, як максимум за Новополоцк. Ассаляму алейкум, длинная волоса. Прывітанне ўсім длинным і кароткім волосам у чаце. Текс. Прывітаннішкі. Вось, вітаю усіх на нашым маргінезным стріме. Сёння серада, 29 красавіка. У Кракове сонечна, з пераменамі, канешне. Досыць прахладна насамрэч. Я вось сяджу з зачыненым акном, і магчыма я яго ў нейкі момант буду вымушаны зачыніць, бо трошки паддувае. Так. Але прынамсі сонейка пачынае выглядаць за акном, зелена. Спадзяюся, у вас таксама надвор'е прынамсі вока радуе, калі не вашую скуру, то хаця б вочы, і што яны ў вас ёсць, і таму вы можаце пабачыць гэтую вясновую прыгажосць. Вось пішыце, як ваш настрой, як вашыя справы, што ў вас новага. Я пачну нашу сённяшнюю сустрэчу хіба што з навінаў каналу, таму што некаторыя рэчы зменяцца у бліжэйшай будучыні. І
Магчыма, тыя з вас, хто ўжо пераходзіў па спасылцы ў апісанні, спасылка называецца «Актуальная чарга тут». Заўважылі, дарэчы, я могу вам паказаць. У нас апошнім часам шмат зменаў наступае ў гэтых самых чэргах, але, па-мойму, яны да лепшага вядуць. Так. Вось. Вы бачыце перад сабой тое, як зараз выглядае чарга, але цяпер я дадаў зверху катэгарызацыю такую, то бок гэта чарга Ютуба. І тут ёсць чацвёртая чарга, ёсць трэцяя, другая, першая, там ніжэй тут трошкі яшчэ нулявая чарга. Але што новага я зрабіў, гэта увёў другую чаргу для відэа, чаргу на Twitch. І якія відэа сюды будуць патрапляць. Тут вы бачыце усе чэргі пустыя, акрамя нулявой, таму што некаторыя відосы, якія былі раней у нулявой на Ютубе, я перакінуў проста на Twitch. І сюды будуць трапляць усе відэа, вамі замоўленыя з капірайтам. І акрамя таго, Twitch гэта платформа, на якой нашмат складаней атрымаць копірайт за музыку, таму музыку таксама на Твічы можна будзе замаўляць і слухаць. Свайго часу досыць шмат донатаў у мяне паступіла менавіта праз тое, што людзі хацелі паслухаць якую-небудзь канкрэтную кампазіцыю на стрыме. І такая магчымасць зноў з'явіцца, таму што зноў ж такі я буду стрыміць на Twitch і на Kick цяпер. Я вырашыў падзяліць, я стрымлю прыкладна 8 разоў на месяц, і я вырашыў падзяліць гэтыя 8 стрымоў так, што 4 трансляцыі будзе адбывацца на Ютубе, яшчэ 2 на Твічы і яшчэ 2 на Кіку. На Твічы, як я ўжо сказаў, мы будзем праводзіць звычайныя такія трансляцыі па сутнасці. Будзем перыядычна глядзець відэа замоўленыя, таму што пакуль што іх не вельмі шмат. Спадзяюся, будзе больш, але як пойдзе. І на Твічы атрымліваецца пакуль што ёсць усе магчымасці паглядзець відэа за бясплатна з нулявой чаргі. Нагадваю, што відосы ў нулявую чаргу трэба дасылаць праз Discord. Вось. А на Кіку мы будзем глядзець фільмы, і я буду ладзіць аукцыёны на фільмы. Прычым я цалкам аддаю сабе справаздачу ў тым, што на гэтыя аукцыёны ніхто не будзе масава данаціць, таму у вас таксама будзе магчымасць закінуць які-небудзь фільмец нават за бясплатна або за мінімальны данат і на гэтым самым аукцыёне перамагчы. І гэта ўсё будзе адбывацца на Кіку. Я не ведаю, мабыць, таксама зраблю ў Google Sheets асобную калонку пад фільмы, а магчыма на якім-небудзь сайце ці проста на паперцы у блакноце буду пісаць гэтыя лоты, сумы, якія на іх заданацілі, і фільм, адпаведна, пазіцыя, якая змяшчаецца ў гэтым лоце. І гэтым мы будзем займацца 2 разы на месяц прыкладна. Просто таму, што, не ведаю, мне падабаецца ідэя глядзець фільмы на стрымах. Да такіх стрымоў не трэба асабліва рыхтавацца, просто прыходзіш, праводзіш аук і глядзіш фільмец з тых, што табе накідала твая аўдыторыя. Вось гэта, што тычыцца зменаў на канале. Стрымы на Ютубе яны застануцца. Не хвалюйцеся на гэты конт. Просто я вырашыў скарыстацца ўсё ж такі, па-першае, тым, што у мяне там больш 200 падпісчыкаў, больш 200 падпісчыкаў на Твічы, якіх я просто там кінуў асірацелых. Каго ім яшчэ глядзець на гэтых вашых фіялетавых пляцоўках? Вось, а з іншага боку, дыверсіфікацыя, яна яшчэ нікому не перашкодзіла. І страціць канал, у які ты укладаеш усе свае высілкі, гэта непрыемна, канешне.
але яшчэ менш прыемна не мець пасля гэтага абсалютна ніякай іншай пляцоўкі, на якую можна заарыентавацца. Гэта важна, я лічу. Вось такая хуйня, што датычна навінаў каналу. Ну, а калі пераходзіць ужо да цікавейшых рэчаў, такіх сутнасных, то можам абмеркаваць якія-небудзь апошнія падзеі, апошнія навіны з палітыкі, з вашага жыцця, з майго жыцця, паразмаўляць, пасядзець, папярдзець. Дарэчы, я паспрабую сёння канфу сабраць. Вось я зараз зайшоў у саму канфу. Зараз яшчэ паспрабую кагосьці выклікаць сюды. Текс. Конфы гэта круто. Дарэчы, хто яшчэ не бачыў, можаце паглядзець, я нядаўна быў у канфе на канале Бузелевіча. Текс. Вось, а пакуль там распёрджваюцца ўсе. Магчыма, хтосьці прыйдзе, магчыма, не. Можам з вамі папіздзець. З апошніх такіх найбольш яскравых навінаў гэта хіба што вызваленне пачобута польскага палізняволенага з Беларусі. Я сабе вырашыў нават гэта рэпаснуць на канал. Падзея сапраўды цікавая з таго пункту гледжання, што нібыта намячаецца нейкі дагаварняк паміж Польшчай і Беларуссю. І некаторыя людзі могуць пачаць хвалявацца. Ці гэта не азначае, што польскі ўрад дамовіцца з рэжымам Лукашэнкі аб тым, каб, напрыклад, перастаць выдаваць палітычную ахову для беларусаў, ускладніць ім легалізацыю, то бок увайсці ў нейкі альянс з уладай Беларусі, на шкоду, уласна кажучы, нам. Але мне здаецца, што гэта марныя такія хваляванні, таму што Лукашэнку нахуй не патрэбныя лішнія палітзняволеныя, лішняя пятая калёна. Ну, пятая калёна гэта акурат і азначае такую лішнюю, ведаеце, як пятая кола, пятая калёна. Лукашэнку нахуй гэта не патрэбна. Гэта патрэбна сілавікам, таму што сілавікам хочацца, каб як мага больш беларусаў прыязджала ў РБшачку з тых беглых так званых. Іх бы садзілі ў турмы, іх бы садзілі на хатні арышт, над імі б здзекваліся, з часткай з іх можна было б запісаць нейкія крынжовыя інтэрв'ю, зноў ж такі такога здзеклівага характару, ну і лычак сабе нейкіх панарабіць. Але калі мы пераходзім на вышэйшы ўзровень, на ўзровень канкрэтна Лукашэнкі, то моя палітычная інтуіцыя падказвае мне, што яму-то акурат гэта было б нецікава. Ён наадварот зацікаўлены ў тым, і зрэшту вызваленне гэтых людзей паказвае
што я маю рацыю, яму акурат карысней за ўсё, каб гэтыя людзі знікалі з беларускай прасторы, каб яны выязджалі кудысьці у Польшчу, у Літву і не стваралі дадатковых праблемаў, дадатковага галаўнога болю для Лукашэнкі. Яму нашмат карысней, каб гэтыя рты у тым ліку кармілі не беларускія падатчыкі, не ён з бюджэту, а менавіта што палякі, літвісы. Я асабіста не бачу прычыны, па якой Лукашэнку хацелася б гэтых людзей палітычна неблаганадзейных для яго, якія ніколі збольшага не пойдуць на сур'ёзную супрацу, якія будуць баламуціць грамадства. Сумняюся, што такія людзі яму патрэбныя пад ягонай задніцай, асабліва зараз, калі літаральна, я ўпэўнены, што ўзровень параноі у ягонай галаве знаходзіцца на рэкордных нейкіх пазіцыях. Там расійскі агент, там хоча хтосьці падсядзець, тут змагар, там русня. І ўсім не падабаецца Лукашенко. Я сумняюся, што нават самыя... Я сумняюся, што нават самыя адбітыя, самыя прыхільныя аматары Лукашэнкі, тыпу Азаронка, выказваюць сваю пазіцыю шчыра. Хутчэй за ўсё, гэта людзі, якія першымі пераабуюцца, калі прэзідэнтам Беларусі зробіцца Владзімір Владзімірович Путін або яшчэ які-небудзь Кадыраў. Хто гэта такі? Пачобут? Пачобут гэта журналіст на Белсаце, здаецца, якога затрымалі яшчэ ў 2020 годзе. І цяпер выпусцілі. Алло. Алло. Прывітаннічкі. Вітаю. Такс. Зараз я гэта пераарганізую наш стрым. У цябе вебка будзе? Да, можем. Вот. Так, напишите гледачы, наколькі добра чуваць Бузілевіча. Чутно. Так, секунду. Такс. Я пакуль што не разабраўся, як у ОБС адначасова трансляваць вебку у праграму, і каб яна яшчэ выводзілася ў Discord, таму прыходзіцца там адключаць і тут уключаць. Да, я теж хз, як там воно наче тільки в один поток може. Не, я недавно, як недавно, мабыць, некалькі месяцаў таму чуў ад маргінала, што яму гэта неяк удалося зрабіць, і ён сказаў, што гэта 2 клікі мышкай. Жесть. Не, я не вірю. Мне кажется, Цирин бреш, у нього 2 камеры. Так. Ён і ў гэтым наебаў. Усё, каб мы думалі, што ён насамрэч бедны меліканец, які не можа сабе дазволіць лішняй плошкі рысу. А тут вось і вебкі, блядь, і жанчыны лепяцца, просто не могуць адліпнуць ад яго. Да, і є завжди гроші на тарілки. Так, пишут, добро чуваць, цудоўна. Привет из деревни Бруклин, привітанне, мистер Шкарпеткович. Что, як у тебе справи? Да, я от поки цей
не думав взагалі. Сьогодні думав работать, не работать. І от у мене із-за того, що я цей офіційний УХЛС в цій країні, то у нас тут можна не доїхати до роботи. І живемо по чуйки. От я сьогодні відчув чуйку, що сьогодні краще не їхати, тому що у двох знайомих вже у наш штурмовий підрозділ вже мобілізували. За 3 дні Гэта ты, з якімі мы у папярэдні раз размаўлялі у твоей канфе. Ні. Ці молодці, ці сидять вдома. Ну там один чел, він, звісно, свергеній. Він вирішив поїхати в Карпати зараз. Це, звісно, треба бути мега-мозгом. А другий у нас просто знайомий, він у нас фільми робив в Україні. Якісь типа свої для YouTube канала маленького. Я з ним не знайомий, але він був таким перспективним хлопчиком, міг би стати майбутнім, можливо, Тарантіно, але щось, походу, не вийде. І третій мій підписник, от вчора його мобілізували в Білій церкві, тому зараз життя активно міняється. Блін, я чуў, дарэчы, на нейкім з тваіх стрымоў папярэдніх, што ці то ў лабе, ці то ў бібліятэцы, куды ты наведваешся перыядычна, спіздзілі оптыку. Да, оце недавно було. І што ты не можаш пайсці на рынок, таму што цябе схопяць ТЦКшнікі. Адкупить спізджену оптику. Так. Ну гэта, дарэчы, была б неблагая стратэгія, асабліва улічваючы, што я сумняюся, што там прама воры яны ведаюць, што гэта дарагая рэч, і яе можна прадаць за шмат грошай. Я думаю, вони просто тупо принесли, ну як от у нас барахолки, вари, вони часто просто приносять якісь хлами, кажуть, скільки даси. І він дізнається, скільки во всьому ринку, скільки готові дати, і віддає самому тот, який дає більше за всіх. Я так колись шахи, які фігури шахові, дерев'яні, така ручна робота, 10 із 10, якісь старого діда, які звичай, ну десь вони б коштували десь 5 тисяч, ну це по вашим грошам десь $150, чи там 130 євро. Ні, ну в білоруських рублях зараз легше рахувати. Не тоді, коли вони були там по десятки тисяч, блядь, коли в Макдональдс ходить було там 10 тисяч йобаних рублей. Це, звісно, був пиздець. Ну я яшчэ застаў часы, калі беларусы былі мільянерамі. Да. Я тоді покупав все. У мене з тих часів ще до сих пор білоруські рублі є. Великі. Там, де саме маленька купюра була, це 50 рублів знайти на вулиці. Це і ти просто спотикаєшся в цих рублях і такий, блядь, не, було яшчэ горш. Былі 10-рублёвыя, здаецца. Такія папяровыя 10-рублёвыя купюры. І я іх яшчэ застаў. Гэта 2000-е гады. От у мене є якраз з того часу, от. Ні, це... Так, ні, подождіть. Гэта 1000, по-моєму, не? Ці 500? Ні, це московські гроші. Це московські. У мене десь тут просто є склад всяких грошей. У мене є і гроші з Придністров'я. Коли вони ще купонами були. У мене тут такі, це сувенірні гроші. Ну, їх є гроші, ніхуя собі. Карчинський і Славко яшчэ не ўсё забралі. Да, ще є. Ну, це просто от 1 рубль! 1 рубль! 1 рубль, ну це... А у них там рублі у Придністров'я? Ні, у них теж рублі. Вони так і називаються, типу, придністровські рублі. І вони дуже сказочні. У них... Я не знаю... нашов білоруські гривні. Вот він. От ваші 50... 50, вот ваших 50 рубликов. Так, ностальгия. И на нем вот написано вот этот Брестская крепость, и с этой стороны якась зірочка, я не знаю, де у вас вона, ця зірочка є. Монументальна. А это Брест, по-моему, так само. Да, тоже Брестская крепость. Вот. И Холмкі вороти.
Холмокія, я не знаю, як правильно прочитати. Не, у мяне, здаецца, не засталося ніякіх грошай, акрамя польскіх. У мяне ёсць толькі жатончык з піцерскага метро. Таму што я аднойчы быў у Піцеры, і у мяне застаўся гэты жатончык. Іх там, дарэчы, метро супер уебанскае. Я не ведаю, як у Киеве выглядае метро. У Беларусі, у Менску, ты калі выходзіш з платформы, ты можаш на яе вярнуцца. То бок ты, допустим, не ведаеш, ці ты на правільную платформу прыехаў, выходзіш, падымаешься па сходах і можаш зноў спусціцца па гэтых же самых сходах, калі ты памыліўся. Але не ў Піцеры, таму што ў Піцеры, блядь, ты выязджаеш на эскалатары, і каб з'ехаць уніз на гэтым же эскалатары, табе трэба зноў заплаціць. І гэта мяне дзіка бясіла, калі я туды прыехаў. Ну, акрамя таго, што там, блядь, паўсюль паўсюль трэба было паказваць QR-коды аб тым, што ў цябе чып у арганізме ўжо пасаджаны, што ты прывіты. Таму што ў Беларусі ніколі не было ніякіх QR-кадоў, не было прымусовай вакцынізацыі. Я вось, дарэчы, не ведаю, як ва ўкраіне змагаліся з ковідом. Ну, у нас прям... У мене, так скажем, була знайома медкиня із Білорусі, яка тоді здобувала у вас на ковіді, тому що тоді у вас прямо охуєнні зарплати були для медиків, коли був ковід, щоб прокалувати місцеве населення. Ну хіба для українців тільки, вони були охуєнні. Ні, вона прям розказувала, я не пам'ятаю, з якого вона міста, із Білорусі жила, вона прям хвасталась, скільки вона заробляла, і ми всі заздрили страшно, типу, блін, як же у тебе класно. Але там прям у неї жорстко, типу, там от, коли, там же було дві фази ковіда у Лукашенка. Перша фаза, це коли він на льодовому стадіоні, коротше, каже, а ви бачите ці віруси, блядь, нема віруса, от знаєте, холод, хокей, мороз, холодильник, це найкраще. Водка обов'язково. Це найкраще лікування. А от це ковід. Ви бачили віруси? Ви бачите вірусів? Нема віруса. Це була перша епоха, а потім, коли почали во всьому мірі цією шизою крутитися, то він такий, все, ну давай тепер анально зробимо повну вакцинацію. Не, у нас не було вакцинації повної, як я і кажу. У нас вакцинаваліся, ну, магчыма, на некаторых прадпрыемствах трэба было зрабіць прышчэпку. Але ні ў водным завядзенні не было гэтых QR-кадоў. Табе не трэба было хадзіць з тэлефонам, паказваць усім, што ты законапаслухмяны грамадзянін, прыбіваешся, верыш Міністэрству аховы здароўя. Святе місце. Я от хотів запитати, я, якщо що, можу теж подробити тоді для фона теж свій струм? Так, конечно, нема проблем. О, нема питань. А відносно, коротше, от вакцинації, коли от це все починалось, то у нас вийшло так, що у мене на той часи якраз була вірусологія на біофаку. І ще були живі, ну у нас, коротше, в Україні взагалі школа вірусологічна, вона вже майже була на полуздохшому состоянні. Типу у нас вірусологія людини і тварини просто тупо нема, вона вся в Росії завжди була, а у нас була тільки вірусологія рослин. І були ще остатки от справжніх вірусологів, які там могли сибірську язву там изучать, які могли там чумою займатися. Ну, типу, крім епідеміології, більше нічого таким серйозним не займалися. І от ті діди і бабусі, яким вже було за 70, вони коли, так сказати, під своїм оборудованням подивилися, що це за коронавірус, вони такі,
Із-за цієї хуйні, типа, треба маску одягати. Із-за цієї мелочі, да я в руках, ви знаєте, що ми делали в Союзі, да ми в Байконурі таку хуйню робили. І за от это. Ні, я не буду вакцинуватися, це залупа, я не буду. І всі вони померли в результаті. Охуенный панчлайн. Да. Потім писали, нам дуже грустно, що от на кафедрі вірусології помер дуже гарний вірусолог, там тере-пере. Блять, а я думал наоборот, у вас вирусология развитая, вы же там робили гэтые вирусы для того, каб расейчыкаў косить. Так це ж для комах, це гідробіологія, це такое, це там полшишечки. То вообще мелочі жизни. То так чисто, приколи. Тобто чисто у нас сама мощна школа, це от вірусологія рослин. От що зв'язано з вірусологією рослин, там дійсно є спеціалісти, є інститут. Ну і, звісно, чому він существує, тому що у нас єдина реальна економіка, яка у нас працює, це зв'язана з аграрним приколом, і, соответственно, треба знати на кожну залупу, як лікувати ці рослини, щоб продавати зерно єврейчикам, бідним нещасним, треба ж. І у нас, в принципі, ми ще й дуже довго якби цю тему Європейському Союзу доказували, що типу, ми не варвари, ми не бидло, ми можемо мати інститути вірусології, а вони такі, блядь, та ні, ну їх нахуй, блядь, давайте ми у них і це заберемо. Говорю, ні, ну ви ж хочете кушать, ви ж хочете свиней кормити зерном, ну пожалуйста, можна хоча б і це оставити. Гэта забаўна, таму што ў Беларусі таксама адзіныя навуковыя кірункі, якія яшчэ неяк выжываюць, яны ўсе звязаныя выключна з раслінамі. Гэта або фізіялогія раслінаў, або генетыка раслінаў. Ну там молекулярка раслінаў. Усё, што тычыцца жывёлаў, чалавека, гэта проста кафедры, на якіх людзі павольна паміраюць. І нават без коронавіруса. Да, от, наприклад, в цьому, от у нас раніше багато чого було зв'язано з Вектором, з інститутом російським науковим. Там в основному досі тримають от эту всяку заразу. Тобто, от, наприклад, чорну оспу, наприклад, досі є патогени, вони зберігають от в США і в Векторі в Росії вони є. І коли от нам, я пам'ятаю, постійно розповідали про те, що в Україні є типа опасні віруси, то я завжди посилався, блядь, у вас йобана оспа є, сука, ви чого охуєли? Типу, у вас буквально є хуйня, яку можна типу, використати як біологічну зброю абсолютно законно. Але чомусь вони на це не реагують. На цей аргумент, я не знаю чому. Дуже прокачені. Я от досі пам'ятаю, коли от іменно була оця тема з комарями біологічними, і от кожен коментарій, коли тоді ще на Твічі дуже активна політика була, то там просто кожен коментарій від якогось москвина була така, а Нуланд сказала, що у вас біолабораторії США. Я от Нуланд сказала, і коротше кожен посилався на Нуланд. Це було дуже кльово, модно, молодіжно. Але зараз вони навіть не пам'ятають, хто це така. Я, щоб, так сказати, для історії, у мене досі залишились от ці всі, так сказати, файли Нуланд. У мене досі є, якщо тобі цікаво, навіть з всіми картинками, оцелий файл, називається «Вірус в Україні», там, з комарями. Іменно як доказательна база, вони без прикола оцей файл відправили в ООН, щоб його розбирати як доказательство, те, що у нас є біологічна зброя. І це шедевр, це шедевр. Я можу тобі скинути. Ти можеш просто навіть на стрімі вивести там картинку якусь, ти одразу поймеш, наскільки це цікавий контент. Ну давай, поспробуємо.
Зараз знайду. Я правильно розумію, що ми на твічі так само? Да. Мгм. Окей. Я от тільки запустив. Я просто на Ютубі, тому гэта карысна ведаць, каб не забаніць канал. Ні, ну там все чесно, там нема ніяких таких супер страшних вещей. Так, Не, я хутчэй про сябе, каб не піздануць лішняга. Та, у мене останній раз один гузлик, поки я пішов ссать, зайшов, ото коли ми от це стрімили, ти пішов спати, і один підписник зайшов, поки я йшов в туалет, і просто каже букву Н. Я там трошки глядзеў гэтага стрыму потым. Ой, свята людина, гузлик. Так. Так, я вроді... я не кинув эти посилання, зараз я їм кину ці посилання, і щоб люди, які хочуть, зайшли. Так, черговий стрим Базілевича з маргінезом. Кольки можна? Скільки можна. Ну а що делать? Мені англійський треба вчити, мені лень. Я сьогодні цілий день просто дивився на англійські букви, навіть на роботу не пішов. Так, де ці файл з цим вірусом? А от, брифінг документи. Це воно. Тільки як тобі кинуть, я не знаю, можна чи цю хуйню кинуть тобі в... Я думаю, телегу можна. Воно як папка, інтересно, відправиться, зараз я подивлюсь. Так. Ні, воно в такому форматі не хочеться. Тільки, мабуть, треба этот... Архів файл. Там треба. Так. Зараз архів. Біолаба. Зараз, тільки треба вспомнити, як це зробити. До речі, у мене у чаті писали, Ярик вчить англійську. Ось, як про тебе клопотиться твоя аудиторія? І про твої бали на екзаменах, і про те, як ти вчився добре. Мяне ніколи не спитали, ось, які у тебе там адзнаки, чим займаєшся на вучобі, ніводнага паведамлення. Зато, як толькі ты пачынаеш вывучаць ангельскую мову, адразу, блядь, увесь чат гэтай хуйні праспамлены. Ну да, вчора був дуже активний стрім. Я тепер нарешті пару слов запам'ятав англійської нових. Це було хорошо. Так, є. Ось цей мегафайл. Так. Біолаба RAR. Так. Зараз, блядь, просто Базилевич мой комп покладе вірусом, нахуй, гэтым ебаным українським. І він називається там брифінг, 22-й рік. Міністерство оборони Російської Федерації, де біолабораторії США в Україні. Так, ну я бачу 5 папок і 6-ю папку Германія. Яку з їх треба відчинити? Ну, можеш наугад. Там є просто як презентація мега-картинки, а є їх типа супер-мега розслідування. Ну, окей. Так, ну я бачу заяву нейкую у США. Так, Міністерство оборони України визначено додатковим виконавчим органом для реалізації угоди між Міністерством оборони, бла-бла-бла, США, охорони здоров'я України, Ось, у галузі запобігання розповсюдженню технологій, патогенів та знань, які можуть бути використані в ході розробки біологічної зброї. Цікаво. І там саме цікаве, це буде там така картинка, де написано, скільки на біологічну зброю США виділило нам коштів. Це віддільний рофл. Типа, я думаю, ніхто би не
Я думаю, будь-яка б країна фінансувала би таку програму за скільки грошей. Охуенно пытаются про гусей там есть. Я ось мем про гусей пока что не выкупил. Ну, мем про гуся це не мем, це жизнь. Так, у сенсі, що... Так, я бачу тут нейкія мапи охуительные, просто тут текст на ангельской мове, мне лянотно копаться. Мне ось якую-нибудь картинку смешную знайти, показать її. А тут Да, нейкі... там вони будуть. Особливо со стрілочками. От пошукай. Там десь, я напевно. Так, наверное, в Германії? Ні, не в Германії. Я сам пошукаю. Де була сама кльова картинка в світі? Може у неї в цій папці нема? Я точно їх бачу. Так. Зараз я теж пошукаю. Ну, я бачу ось такую хуйню, зараз поспробую її вивести. Так. Ні, тут не вистачає картинок. Тут презентації нема. Щас, я не то скинув. Це просто матеріали, а картинки де? Зараз я знайду. Хотілося б побачити все ж таки, откуль рихтувалося нападіння. Зараз ми знайдемо. Во. Вот. Ну як це я тобі кинув іменно супер складні матеріали. Це... А я не скинув тобі слайди, вот оно що. Вот ще ще один файл. Отут, да, там є, вони таки називаються брифінг радіо хімічно-біологічної зброї. Оце буде контент, да. Я сам не подивився. Зараз я тобі скину ці дві папки. І це точно не вірус біологічний, це законно. Я з Міністерства оборони Російської Федерації скинув, там точно вірусів нема. Так, да ладно, это Телеграм, что ты хочешь? Да, я туда скину. Сейчас я ложечку... ложечку буду. Брифинг. Так. Блять, тут так само некие документы ебаные. Не-не-не-не, вот вторую папку шукай, там где брифинг, Так. РП слайды, там слайды прям написано. Папка слайды. Слайды, окей. Ага, так. Вось гэта ўжо нешта цікавае. Ну-ка. Ну-ка. О, хтосьці долучыўся яшчэ. Правый кут гэта ты? Ці гэта твоя мама? О, ви люди культури високої. Няус, у цябе мікрафон не працуе. Походу. Або ты яго не ўключыў. Мы цябе не чуем. А у мяне інтэрнэт, прывітанне. Здоров. Так, я вас познаёмлю зараз, толькі дайте мне спачатку вывесці ахуительный контент на экран. Так. Замест нас хай людзі паглядзяць на сапраўдныя навуковыя даныя. У нас усё ж таки контент адукацыйны, правильно ж? Угу. Так, куды гэта скінулася ўсё? Блять. Ага, бля, ебать яны далёка неяк сядзяць. Давайте сюды лепей. Сюды, ось. Во, так. Так.
До речі, привітання там усім глядачам Базілевича на Твічі і на Ютубі. Ну да, вони поки сплять, поки не проснулися. Так, ну ось слайд 2, наприклад. Ён перед вами. Бля, ебать, гэтыя картинки вялікія. Да, там треба буде їх розтягувати. Проведение экспериментов на душевно больных. Так, гэта ўжо нагадвае мае трансляцыі. О, да, ось воно, да, це воно. Так, ну, до речі, я не здзіўлены, што эксперыменты на душевно больных праводзіліся менавіта ў Харкове. Так, реферэнс-лабараторыя. Цікава, так. Ну, зорачкі, да рэчы, на месцы, гэта самае галоўнае. Да, зірочки на месте. Так, што там яшчэ ёсць у нас? Вось наколькі вялікая ўсё ж такі украінская навука. Нават і не падумаў бы. От мені більше цікаво, представ, що була якась людина, яка на повному серйозі це все робила, як презентацію шукала, розбила стрілочки. Людина реально постаралась, я вважаю. Ось, блядь, вось яно нахуй. Тое, до чаго мы тут собраліся ўсе. Изучение комаров, переносчиков возбудителей трансмиссивных инфекций. Вось, Базілевич нават сам прызнаўся, што гэта рэальная хуйня. Без базару. Ну, было. Там будзе патлумачана, як гэтыя камары будуць адрозніваць расейцаў ад украінцаў, калі украінцаў не існуе, і гэта все роўно все расейцы. Ну, кожен комар буде підлітати і питати паляниці. Чий Крым, блядь. Да. Ну там і половина українців прийдеться заколоть, тому що не кожен сразу правильно відповідь. Ну це, я думаю, к лучшему. Так. Гэта будзе пазбаўленне іх ад іхніх пакутаў. Вось я магу вас пазнаёміць хутенька. Тут до нас далучыўся аўтар тэлеграм-каналу «Правый угол». Лібертарыянец, у яго там падкасты усялякія выходзяць на палітычную і не толькі тэматыку. У нас з ім таксама быў падкаст. Вось. Беларус таксама. А Базілевич, з Базілевічам у мяне быў стрым. Базілевич гэта украінскі стрымер, энтамолог і ухлянт. Вось. Да. Працягнулі адзін аднаму рукі, так, пазнаёміліся. Да. Я хотел попросить, каб ты пакляўся, что я беларус, а про Базілевіча я бачыў, ты посціў ягоную рэакцыю на твой стрим, я глядзеў, але не было часу, я не даглядзеў. Але палову я паглядзеў, там, дзе ён угарае, дзе ты там тлумачыш вось гэта чмізумі, дзе там, блядь, жолтарусы, яшчэ нейкая херня. Жолтарусы, так. Жолтарусы. Ну, кстати, реально жолтаруси существували. Ну, типа, був проект, коли... Господи помилуй, як це вони так називали? Оце Борис Бояшинов цю тему часто любить піднімати. Там, коли була якась еміграція росіян в сторону Китаю, вони там називали цю частину «Жовта Русь». І це будущі жовтаруси. Ну, це треба дізнаватися. Це реально було. І так і називається «Жовтарусія». Я пасля тлумачэння, што Чорная Русь, гэта таму, што каталікі, гэта рэлігія чорта, я баюся, блядь, всех гэтых каляровых русей. Я толькі за белую. Ну да, це от як от у нас в українській, наприклад, історіографії, от всі ці куча людей, яких вивозили в якесь направлення при Єкатерині і далі, то ми все це назвали трикутниками там. Тобто у нас є... клинами. Ми назвали один там клин зелений клин, тобто у нас, наприклад, весь Дальний Восток, на самом деле, український, блядь,
І нам треба від моря, не просто від моря до моря, а від моря до океана. Нам, як до главного союзника США, треба жизненно необхідно забрати єврейський автономний округ, блядь, Амурський і ще один. Є, да, у нас жовтий клин, о, пані Рябоконь шарить за цю тему. Так що у нас цих клинів, і є чорний клин, блядь, але я не пам'ятаю, де він знаходиться. Да. Життєві простори треба головному харушнику Злучених Штатів, либо фрау. Так, нарешті, ось бачите, Няус прийшов, включив вебку. Ну, я як нормальний Ой, всім творчий вітаю. діяч. Вітаю. Так, вибачайтесь, що криху не прибрано на фоні, але... Та ні, я тобі раю на стрим мой зайти поглядіть, як ця хуйня виглядає. А, блядь, зараз. Блядь, а что это? Кто это? Это ти. Не, ну я бачу, що я, але откуль? Хто гэта я? Хто гэта такі я? Гэта галоўны украінскі камаролях. Да. Ну, Тыкс. Я не ведаю, давайте абмяркуем штосьці цікавае з апошніх падзеяў. Вось вызвалілі Пачобута. Ты бачыў, Няус? да, я сёння з палякамі не сёння, учора размаўляў з палякамі, віншаваў іх. Казаў ім, што вось бачыце, а вы мне казалі, што складаныя часы прыходзіцца выкарыстоўваць не самыя добрыя інструменты. Але калі іх не выкарыстоўваць, ну, на карысць, блядь, да трэба даць кантэксту. Я дагэтуль казаў, што глядзіце, як робіць Расія, яна затрымлівае іншых грамадзян, як было з гэтай баскетбалісткай Злучаных Штатаў, і выменьвае іх потым на сваіх агентаў. Вось. А вы будете сядзець, калі гуляць з імі па правіламі, то будете толькі атрымліваць паразы. Трэба пачаць варушыцца. Яны ж выменялі, там адзін з гэтых, каго з 5 на 5 же змянілі, там быў адзін з гэтых расійскі археолог, які працаваў у Крыму пасля 14-го. Ну, так разважаць, но ён типа не камбатант, 0 дзён без заклікаў да масавых пасадак ад лібертарыянцаў. Не, я ж не за... Я не за масавыя пасадкі, я просто кажу, што ты, калі змагаешся супраць ворага, які, ну, адмаўляецца з табой гуляць па правілах, того, што ты выкарыстоўваеш гэты правілы супраць гэтых ворагаў, ты толькі ускладняеш сабе жыццё. Ну, гэта правда, так. Ну, я абсолютно згоден, надо було всіх, блядь, посадити. Знаєш, як у мене руки чешуться, посадить куча людей, які, сука, скільки муравйов вивчили в Криму окупірованому з 14 року, кожного цього кошеня на кожному симпозіумі би придушив би, якщо виїжджає з території Російської Федерації, кожного цього мурахолога би прижучив би і трахнув би. Але, на жаль, це вже потім, це вже коли посадять. Так, ну гэта пазіцыя Маргінеза, а што госць мяркуе? Ну от у нас як, у нас була велика перемога, у нас була ця піднята тема, якщо хтось не знає, був, коротше, один археолог, який копав в Криму якісь косточки, вирішив... Да, вирішив опублікувати наукову роботу, поїхав в Польщу, і там його затримали і сказали, типа, ти цей... А що ти тут забув? Давай в тюрму. І думали, спочатку думали його, ну як нам цю історію переповідали, нам обіцяли, що його екстрадірують сюди в Україну і посадять тут. Типа, нам такі копії розповідали поляки. Але в результаті його виміняли на якихось челіків важливих. В плані, ви краще пам'ятаєте, я цю новину не сильно знаю. Когось виміняли і відправили обратно. Тобто, в принципі, непогана тема.
Пусть російські вчені розуміють, що вони ізоліровані від цього світу. І це взагалі разова така собиття. Я знаю дуже багато вчених російських, які абсолютно безпрепятственно, спокійно живуть собі в багатьох точках світу, їздять в Москву, і їх ніхто не чіпає. Це якось дивно. Це такі санкції повинні працювати. Пусть вони хоч трошки в академії відчують негатив від своєї діяльності. Було б непогано. Така от позиція. Ну, я б, до речі, не сказав би, што ў Польшчы гэта распаўсюджаная з'ява нейкая, што расейцы прыязджаюць, акадэмікі расійскія. Тут нават студэнтаў з Расіі не тое, каб вельмі шмат. Я з усяго біяфаку ведаю толькі адну студэнтку з Расіі. І самае забаўнае, што яна такая, ведаеце, стэрэатыпная расійская Наташка. То бок я не буду распаўсюджвацца занадта, але я думаю, ви зрозуміли, аб чим я кажу. Там є афрополяки, до яких вона підкатує постійно? Афра не. Але, скажем так, спектр людей, до яких яна подкатвае, ён досыць широкі. Таму я магу быць просто не ў курсе. Ну, до таго ж там яшчэ, ведаеш, такая ментальнасць, типу, а што случилось? Это, ну, карацей, выбіты чалавек з рэальнасці. Там здараліся такія выпадкі, калі выказваліся прэтэнзіі ў бок беларусаў за тое, што яны пачынаюць на нейкія сумныя тэмы размаўляць пра рэпрэсіі, пра рэжым Лукашэнкі. А гэта ўсё не цікава. Навошта пра такія сумныя рэчы размаўляць? Ну і што ты уцякач, ну і што ты адсядзеў у Беларусі 10 год. Добра, я зразумеў, я патлумачу па гаспадарству, што было насамрэч, бо я Маркінеза ведаю вельмі даўно, яшчэ да ягонай дзейнасці ў інтэрнэце. Ёсць просто дзеўка, якая, ну, дзеўка і дзеўка, Маркінез да ёй падкатваў, і падкатваў, расказваеш, ведаеш, я ўцекач, я падкатваў да яе на сваёй інваліднай калясцы, вось так. Яна мяне просто раздавіла, блядь, наступила на мой хуй. Ахвяра рэпрэсія Лукашенка. Она такая, блядь, ну мне такое не цікава, нахуй. Мне Лукашенко ноги адбіў, блядь, а ты смяешься, курва ёбаная. Яна яму кажа, мяне такое не цікавіць, выбачай. Не заінтарэсаваў. А Маркінез пасля гэтага прыйшоў в інтэрнэт і кажа, да яна, блядь, да яна не любіць беларусаў. Не хоча, блядь, слухаць. Так і было. Ой, ну Маркінез, ну ты, блядь, лавелас. Так. Гэта я. Ну, неудалы лавелас. Неудала потрапіў. Так, пішуць я, дарэчы, таксама пра такую гісторыю чуў у канфе. Не ведаю, я магу вам распавесці іншую гісторыю пра Няўса. Вось я яго таксама ведаю досыць шмат. Я быў у яго на хаце, на ягонай сметніцы. У лесе. В якім лесе? Лесе гэта яшчэ ведаеш, гэта наша традыцыйная палеская забава. Браць сваіх дзяцей у ахапку і ў Чарнобыль, у рыжы лес. Я быў на хаце Няўса, на ягонай сметніцы, дзе ён зрабіў сабе мэблю з тубусаў ад туалетнай паперы. Вось гэта было відовішча сур'ёзнае. У мене просто тубуси туалетної папери, це домики для мишей.
Я тільки так їх бачу для Так. використання. Там не домики, там у домики для мышей ці пацукоў просто складаюцца гэтыя тубусы, таму што яны вельмі любяць лазіць па іх. Ім трэба кудысьці праціскацца, яны як гэтыя ебанутыя. Як называецца гэтае хобі, калі людзі залазяць у пячоры, у нейкія вузкія шчыліны і потым не могуць адтуль вылезці. Кейв-дайвінг. Кейв-дайвінг, вось, карацей, яны як кейв-дайверы просто праціскаюцца ў гэтыя тубусы. Гэта для іх такая забава. Я гэта толькі што выдумаў, я не ведаю. Ну, это навука, это скалапіалогія, ці як яна называецца. Я не пра гэта, я пра гэтых пацукоў хацеў запытаць, а што в Україні настолькі дрэнна зараз з харчаваннем? Ну, мені приходиться викармлювати не пацюков, а мишей у себе вдома, щоб, так сказати, прикормити себе м'язком, а то по-другому вже все. Ну, все ж таки, у нас глибокий тил, війна, 5-й рік облоги, вокруг знаходяться війська, тому приходиться кожному в домі, в хаті тримати мишей на чорний день. От, наприклад, ти смієшся, я хуєв, коли моя сестра в Германії показала холодильник, і в супермаркеті там тупо цілий відділ, де миші і криси продаються, от просто заморожені. Типу, у мене хоч вони свіжі, я можу, знаєш, їх прямо отак от трухати і прям кров сосати, а вони бідненькі заморожені їдять. Ну, полуфабрикаты. Гэта, ведаеш, гэта ж пакуль з Украіны прыедзе яшчэ, займае доўгі час, яны ж спорцяцца. Там Да, лепей адразу ва Украіну ехаць, каб такіх делікатэсаў пакаштаваць. Вареники з мишами, це ж кайф, це от Гоголь ще писав про такий добрий народний обід. Я пішуць, у ЖК нават і пацукоў няма. У мяне няма, блядь, у яго, блядь, колькі там у цябе падпісчыкаў на тэлеграм-канале? У яго 534 пацукі, блядь, таму не турбуйцеся пра правага кута. Все добра. Что там, дарэчы, як у цябе з падкастамі? Ёсць якія-небудзь пляны цікавыя? Пасля Олега Фрэна? Ці ты яшчэ адкісаеш? Олег Фрэн хоча... У мяне няма магчымасці сярод маіх сметніц, сярод маіх корабаў з паперы туалетнай на сметніцы, мяне няма магчымасці нармальна правадзіць стабільны падкаст, і Фрэн хоча яшчэ раз прыйсці. Ён і да мяне хоча яшчэ раз прыйсці, і трэці раз прыйсці хоча, і чацвёрты, блядь, ён гатовы кожны дзень прыходзіць. До речі, тут питання... Просто... Да, кажи. Так. Я потім зачитаю, кажи. Нет, давай. Окей. От питають Маргінеза. Як думаєте про ФСБшника, якого з літака зняли над Білорусі? Гэта про Протасевіча, я так разумею. Ну, гэта вядомая была гісторыя, калі... Давно? Ну, гэта так, гэта вядомая. Ты, дарэчы, лагаеш по-ебанутаму, просто ты улазіш у сярэдзіну фразы, таму што ты нас чуеш са спазненнем. 8. Ой, блядь. Што... гэта старая ж гісторыя ўжо пра тое, што пасадзілі самалёт Ryanair, які пролятаў там над Беларусю, яго пасадзілі і выцягнулі адтуль Протасевіча, Романа Протасевіча. Гэта быў журналіст на канале Нехта. Вось мяне, дарэчы, пыталі на папярэднім таксама вось у цябе ў канфе стрыме пра Нехту, ён працаваў на Нехту, а цяпер ён працуе на беларускае тэлебачанне ў Беларусі. Працуе там ці то зваршчыкам, ці то яшчэ нейкім пасловым мясцовым такім на падсосачах. Таму што так, ён не ўдасужыўся праверыць, якім маршрутам
паляцеў ягоны самалёт, а ён прылятаў акурат, не ведаю, адкуль ён, мабыць, з Грузіі, з Грэцыі ён... З Грэцыі. Блядь, а Я куды чуў, ён што ляцеў з з Грэцыі. Грэцыі? У А ў Літву, Літву? мабыць. Ну окей, ну так, ён Ну. ляцеў, атрымліваецца, з Грэцыі у Літву і праз Беларусь, блядь. Ну то бок таксама звыш розум, але самалёт, блядь, там паднялі спецыяльна гэты істрыбіцелі ебаныя у паветра. Пасадзілі самалёт, выцягнулі адтуль Пратасевіча. Гэта быў вялікі скандал. Але чаму ФСБшнікам яго называюць? Ну, скажем так, агульная знаёмая сведчыць аб тым, што дзіўна сябе ён паводзіў яшчэ задоўга да таго, як гэты самалёт пасадзілі, як відавочна на яго націснулі, каб ён пачаў хадзіць там да дзяржаўных інтэрв'юераў, каб ён да Азаронка прыйшоў на падкаст. Там былі розныя сітуацыі, калі шмат якія фактары, шмат якія сведкі паказвалі на тое, што ён проста здаваў людзей, і вельмі шмат беларусаў праз яго таксама потрапіла за краты у турму. Пачакай, упершыню аб гэтым чую, і можна нейкія доказы, бо так выходзіць, што чалавек просто зараз знаходзіцца ў палоне, і ему Не, там хапае доказаў, просто калі б Міраслаў зайшоў у канфу, ён ведае падрабязней гэтую сітуацыю, і па-мойму я акурат ад яго гэта і пачуў калісьці. Пам-пам-пам-пам-пам. Давайте я паспрабую яго тэгнуць. Просто мне не падабаецца, калі чалавек не можа нармальна сябе бараніць, сябе, сваю пазіцыю, і на яго зверху пачынаюць вывальваць всякай херні. Я разумею, але на той момант ён яшчэ быў на свабодзе. Дык мы-то размаўляем не пра тады, мы размаўляем аб зараз. І гэта тая самая пазіцыя наконт бабарыка, хуйтарыка, няма розніцы. Пакуль чалавек сядзіць за кратамі, любыя размовы ў бок таго, што ён там, блядь, агент, сексот, хто заўгодна. Гэта дрэнна так рабіць. Да мне похуй, я піжу пра ўсіх, што захачу. Не, я разумею, што табе похуй, але я ўсё ж такі падкрэслю. Няхай ён бы выехаў спачатку у бяспеку, і тады можна было бы паслухаць. Тады можна было пасадзіць яго, блядь, на бутэльку нарэшце, а потым абмяняць на украінцаў або на беларусаў, якія сядзяць. Вось гэта я разумею. Велика рокировка сидящих в різних точках. Як гэтага звалі, які такі на пацука падобны, навел яго прозвішча, які ездзіў тыпа дамаўляцца там на пацука падобны? У 21-м годзе он у Европу ездзіў, такі на В на прозвіш. Ну, можа не на В, но можа там 10. Венедиктов. Один, как я ведаю, подобный на пацука. Не от гэтай лады. Я обнахай. Не, не ебу. Ну, был такі хер, які ездзіў, там нешта спрабаваў дамаўляцца з падрэжыма, яго бачылі ў Европе, і ў Польшы нармальна сядзеў там гэтат па рэстаранах, нармальна сябе адчуваў. Ну, вось, выходзіць на тое, што ён не сексот. А таксама, калі затрымалі Пратасевіча, тады яшчэ гэта Ціхановская, яшчэ хтось казалі, што яны падобным маршрутам таксама ляталі. Ну, вось, Міраслаў, на жаль, не можа далучыцца, Таму як бы тэму можна лічыць закрытай. Я фактурай нейкай цвёрдай не валодаю на гэты момант. Мені пишуть, якщо Протасевич був би не Канторський, то мав би не здатися, захватити літак і відправити його в Хмарочос і загинути героєм. Ну, як би мінуси гэтай пазіцыі хацелася б пачуць. Так,
Ён бы просто, ведаеце, там паднялі гэтыя знішчальнікі, істребітелі карацей у паветра, а ён павінен быў проста вось крутануць адзін бок у другі бок і ўсё. І вырашыць праблему. Ну, дарэчы, гэта хутчэй за ўсё былі адзіныя два знішчальнікі самалёта беларускія, таму ён бы яшчэ зрабіўся героем Украіны пасля гэтага. Это трэба было зрабіць бочку. Да, на аэробусе, це саме лучше рішення, да. Спеціально зробили літак, який бочку не може зробити фізично, він просто йобнеться. Це я спеціально для Протасевича розрабатував, а він не використав цю можливість. Так. Ён не прайшоў гэтую лётную школу ў GTA San Andreas. Був би як діди під Брестом на Іл-2 штурмовик. Його ж десь там, в той зоні посадили. Не, ну калі б ён гэтыя самалёты скінуў яшчэ на Брэст, то шмат якія беларусы сказалі б яму дзякуй. О, це наша тема, це наша тема. Крайні білоруси від іншої крайності теж завжди скажуть дякую. Так, так. Ну, Віцебска гэта просто габрэйскі горад, яго трэба далучыць да Ізраілю. А Брэст, яго можна або знішчаць, просто сцерці з мапы, або перадаць Украіне, што ў прынцыпе... Це одне і то же. Я Гэта представляю, пытанне часу. була би знову Брестська крепость, можна повторити. Велика битва знов. Про великих героїв, які трималися в окруженні, то дуже багато часу. І не здавалося. Ні. А я оце сижу і думаю, типу, полководжу, думаю, блін, як же треба взяти Брест з Пінском, здачею. Оказується, його, в принципі, не проти віддати і так безплатно. Треба добратися колись до влади. Так, гэта як з Беластокам у Польшчы. Беларусы ўсё думаюць, вось Беласток гэта беларускі горад ці не ўсё ж такі. Затое у палякаў няма ніякіх сумненняў, таму што сярэдні паляк, ён гатовы заплаціць беларусам, каб яны толькі забралі Беласток да сябе. Так, пишут, знішчаць Брэст у пошуках бурштыну. Так, да там без войны, карацей, украинцы разберутся с Брестом. Наконт Беластока я, по-моему, тебе калісьці тлумачыў гэтую схему, что из-за того, что у нас забрали Беласток ад нас пасля другой сусветнай, нам належыць Калининград. Там схема такая, что каб Калининград был у кладе РСФСР, каб паляки не бухтели, им отдали Белосток. Таким чынам наш Белосток паляки нам не отдадут, но за яго можно прыходзіць і патрабаваць Калининград. Але ну зразумела, куды прыходзіць, да каго, там што патрабаваць, но схема такая. Ну то есть, если полностью реализовать цей трикутник, Лукашенко у Путина повинен попросить Калининград для дружби. Ну так. Ну, акрамя блоуджоба, ведаеш, звычайнага такога дэфолтнага. Можна і так уж і бить, полякам скажете, ладно, заставляйте собі Білосток, у нас більше претензій до вас немає територіальних, жріть Білосток собі, просто тады ўжо праз валоданне Калининградом можна пачаць абмяркоўваць, давайте меняемся ваш Калининград на наш Белосток. Не, ну я думаю, если бы у вас... Калі ты заходзіць, пачакай, я удакладню, калі заходзіць у маразм, што трэба сабраць і ўсі гістарычныя беларускія землі, вось гэтай тэмы. Я не ў сэнсе, што я прыхільнік гэтага, я падкрэслю, калі што. Ніхуя сабе, я думаў, ты за Рэч Паспалітую
усіх народаў, так бы мовіць, за захоп тэрыторыяў. Украінскія землі таксама былі часткай вялікага княства. Отдаем Смоленск, пишуть. Не, ну можна забрати тільки оттуда Санбой, а Не, Смоленск, тыя, хто пішуць, яны ніколі ў тым Смоленску не былі, бо там трэба паглядзець, ну, трэба просто адкрыць Google Map і паглядзець, што не, Смоленск, ён ужо атручаны варпам, там няма... Там толькі можна выратаваць людзей, якія ёсць, і просто пабудаваць гэту браму, бо так... Не браму, гэта Там плот. можна іх выратаваць, скінуўшы яшчэ адзін самалёт з польскім прэзідэнтам. Тут толькі ўжо канкрэтна прыцэліцца. Асуджаю, калі што, вось. Да, осуждаем, засуджуем. А так, в принципе... Да, бо прэзідэнт ужо быў лепей прэм'ера. Осуджаем. Осуждаем такі теми. Щось тема гаряча літаків сьогодні. Гэта так. Ну, ведаеш, вясна. Хочацца палётаць. Такі настрой акрыляючы. Ну вот у ЄС ж такі беларуський этот, і белорусько-український, так сказати, агент Санбой, який там єдиний смоленщинський, така людина залишилась на той території. І він коли постійно проводить інтерв'ю з місцевим населенням, це от буквально виглядає, як от ельф гуляє по Мордору, то есть, типа... Гэта праўда. І у нас такі агент падобны быў калісьці ў Беластоку. Быў такі Кшыштаф Канановіч. І ён выглядаў хутчэй як орк, які залез у гняздо эльфаў. А вось гэты лор школьны 28, дзе ён жыў, там рэальна гэта проста легенда польскага інтэрнэту, таму што там у пэўны момант гэтага чалавека проста заборам, блядь, абнеслі з усіх бакоў, паставілі камеры, каб 24/7 здымаць, як ён жыве. Там проста стрымы на 10 гадзінаў, блядь, кожны дзень. Ну, радасць это як жывы орк, да. Яму прадукты усялякія дасылалі, а ён пра сябе распавядаў, што ён з'яўляецца нашчадкам Пілсудскага, таго самага Юзефа Пілсудскага, што ён ягоны там праўнучак. Бля, ахуенна, што ты удакладніў, блядь. Ну, я не ведаю, мало ці хто ведае якога-небудзь іншага Пілсудскага, блядь. Мабыць, Канановіча яны ведаюць, а Пілсудскага не. А Канановіч таксама Пілсудскі. Пілсудскі, дарэчы, беларус, калі што. Вось. У нашым беларускім лоры Пілсудскі гэта беларус, Адам Міцкевіч гэта беларус, Касцюшка гэта беларус. І Арестович таксама вядомы палітычны дзеяч Украіны, таксама беларускі. Так, на фон другога і трэцяга я разумею, а з якіх гэтат часів Пілсудскі цяпер беларус? Я шэсце. Ты ён заўсёды быў. Ага. Ну, паслухай калі-небудзь ягоную польскую мову. Яна на Ютубе ляжыць запіс. Ну да, Арестовича забирайте, я готовий віддати вам Арестовича. Не. Арестовича можна аддаць на мясо правому куту. Не. Хай він будуе... Дарэчы, наконт, калі мы пачалі мерыцца, не мерыцца, як гэта казаць, прысвоіць і аддаваць всякіх дзеячоў, мяне вельмі рассмешыла свой час, дзе мне украінец заказваў, што Романчук гэта знакаміты украінскі лібертарыянец, украінскі эканамічны дзеяч, я такі, блядь, да? Ну так, праблемы. Я б калі быў Романчуком, я б таксама сказаў, што я украінскі эканаміст, лібертарыянец, таму што хуйню, якую ён вытвараў у 10-м годзе ў Беларусе, хацелася б забыць. Я яго ў гэтым сэнсе разумею. Я нічога не чула аб гэтым, а што было? Ну, правакацыя проста нейкая ебаная.
Людей вывели на протесты, потом, блядь, их разогнали, людей загнали по турмах, отпиздили, а усе гэтыя, блядь, мы на твічы, усе гэтыя непарадачныя людзі, яны, блядь, попадписывали дамовы аб супрацы з КДБ, ёпта. Таму гонору там не шмат. Ну, розказуйте лор, потому що ми не шаримо. У нас є тільки свій лібертаріанець Романенко, це сама гнила Гэта ён і сволоч. ёсць. Це він і є? Блядь, це просто, це реально? Ця гниль, блядь? Не, я не ведаю, але мне похуй, блядь, ці гэта той самы чалавек, мне просто падабаецца думаць, што гэта ён, што ён быў Романчук, але вырашыў быць Романенком, каб просто адрэзаць сябе ад усёй той хуйні. Елисевич. Зараз же этот Елисевич. Денис Елисевич. Я не ведаю, хто гэта. Я ведаю. Ну, это этот украинский либертарианец. Ну, еще этот партия 5-10, где... Ні, це у нас... Ой, помер. Це його не так зовут. 5-10 це этот, як його, Балашов. Ну, он помер, вось. Але, не, Елисевич не с 5-10. Я кажу, что вось, типа украинские знакомитые, собрал на украинских, кого ведаю, это Елисевич. И партия, это 5-10, где вот недавно помер этот не наместник, глава. Наместник Бога на земле, да, все его либертарианцы, Балашов 200. Ну, ён не зусім прям як лібертарыянец, но штосьці блізка з таго, што было. Куды бліжэй, чым Зеленскі, які на 19-м годзе, калі перамог, абвесціў там, што наша партыя, этот слуга народа, прытрымліваецца лібертарыянскіх ідэй. Ну ты на Зеленскага не пиздzi, тут собраліся патрыёты Украіны і прыхільнікі самага легітымнага прэзідэнта ва ўсёй гісторыі. А што, Зеленскі цяпер не легітымны? Легітымны, я ж кажу. Ну ты просто кажаш з такім сарказмам, што я па шэсці прапусціў, што ён... Ну, просто... Не, я просто хачу прадухіліць гэтую крытыку прэзідэнта Украіны, абсалютна непатрэбную на гэтым канале. Таму што Зеленскі гэта габрэй, разумееш? А ва Ўкраіне прынялі закон пра антысемітызм. Цяпер за антысемітызм будуць даваць да 8 год турмы, блядь. Таму я не падымаў гэтую тэму. Все, хто будуць... Пачакай, все, хто будуць крытыкаваць гэта Дениса Капусіна таксама, ну добра. Да. І Бонова. Не, Бонов навпаки, Бонов не цурається свого єврейства, і питань до нього нема. Він же, якщо хтось не знає, то Бонов, він смесь асів і рептилоїдів, ну це його цитата, і тому він став прародителем всіх ромів на землі. Тобто кожен ром, який зараз ходить і випрашує грошей, то це його предки. Ой, предки, господи. Його діти. Якщо ви ведаєте, хто такі роми. Роми ведаем. Роми. Горш за ромаў толькі Нікіты. Але ромы гэта так, гэта мы ухваляем ромаў. Жыхары гэта свінасабачай імперыі. Осуждаем. Я ведаю, Рома Жолусь такі быў калісьці. Гэта ён? Ну, я не не знаю. Жолудь, ты орех. Ну, жолудь, он же жоўты. Пачакайце. Пиздец. І ў гэты момант павінна зайграць музыка з Спілы. з гэтай спілы. Да, спілы. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. А так, якщо про от лібертаріанців у нас заглавний, так званий лібертаріанець, у нас є сама тупа людина во всій Україні, яка вирішила назвати себе лібертаріанцем, це Романенко.
І він создав свій канал, називається Альфа і Омега, і він туди приглашає безконечно Арестовича і других всяких. І це вийшло так, що от в нашому українському лорі этот канал – це канал для всіх опущених, яким не дали, получается, жити під державним коритом. От всі опущені, короче, шляхта, яка не допускається розпілювати бюджет, от вони туди всі збираються і плачуть, яка у нас хуйова влада. І як її треба знести, щоб вони знову почали з цього корита пити. І от Романенко є таким от полководцем всіх опущених. На жаль, він себе називає теж лібертаріанцем. Ну, у нас, в принципі, якось так історично сложилось, що у нас всі лібертаріанці опущені по определенню. Типу, буквально не один У успішний нас так само, ось у лібертаріанець. конфі один сядеть. Якось історично Маргеляс, сложилось. ты же не либертарианец. Не, я монархист. Да, может, дом переоблытал, да, минархизм, это либертарианство, монархизм, это не то. Так. Не, ну насамрэч, калі вяртацца да тэмы 10-го году, гэта было пра пратэсты ў 10-м годзе, калі Лукашенко пайшоў на некаторыя уступкі за ўразвязам і вырашыў правесці дэмакратычныя выбары тыпу, таму што там пачалі дапускаць кандыдатаў на тэлебачанне, там яны маглі весці сваю прапаганду, так скажем, прасоўваць сваю павестку. І ў прынцыпе асабліва, ну, у параўнанні з іншымі гадамі нашмат прасцей ставіліся ўлады да збору подпісаў, да таго, каб людзі галасавалі ў прынцыпе. Але чым бліжэй былі выбары, чым бліжэй была дата, калі людзі павінны былі прайсці і прагаласаваць, тым больш сумневаў у галаву Лукашэнку закрадалася наконт таго, наколькі сухім ён з гэтай вады можа выйсці. Ну і калі пачалі з'яўляцца даныя аб тым, што ён там набраў 30% і што перамог адзін з апазіцыйных кандыдатаў, людзей пачалі выводзіць на плошчу, выходзілі ўсе, вось гэта ў Менску было, там выйшло колькі чалавек, 50 тысяч, по-моему, кажуць. Я вось у лічбах магу памыляцца, але ну людзей было шмат. Яны ішлі маршам па плошчы галоўнай, плошча не па плошчы, па праспекце. Праспект Незалежнасці. Там яны ішлі, здаецца, ад плошчы Кастрычніцкай да плошчы Незалежнасці, дзе знаходзіцца дом ураду. Пачалі там мітынгаваць, а потым была здзейсненая правакацыя. Ёсць падазрэнне, што з дапамогай спецслужбаў, калі некаторыя людзі з натоўпу пачалі біць вокны ў доме ўраду. І пад гэтую хуйню з гэтай нагоды проста прыйшоў АМОН усіх піздзіць па галаве дубінкай. І на наступны дзень усіх гэтых апазіцыйных кандыдатаў ахуіцельных затрымалі, адправілі ў КДБ, дзе яны падпісвалі дамовы аб супрацы. І больш палітыкай большасць з іх не займалася ніколі. Такая хуйня. Такі лоры. Вось і адным з такіх апазіцыйных кандыдатаў быў Романчук. Зараз ён выйшаў з палітыкі, так бы мовіць, піша нейкія эканамічныя калёнкі пра эканоміку Украіны, ну і дае там нейкія лекцыі. Ён, па-мойму, нават жыве там у вас недзе, у Киеве. А он с Украины на Польшу ездить, наоборот, с Польши на Украину. Я думаю, ну хаця хуй ведае цяпер, але прынамсі да паўнамаштабкі ён жыў ва Украіне. І піша ён у асноўным пра Украіну, пра украінскую эканоміку. Пра палітыку не піша, то бок ён такі лібертарыянец вельмі умоўны, у яго проста лібертарыянскія эканамічныя погляды. А вось там нейкая свабода асацыяцыі, НАП, гэта не зусім пра яго. Ну, прынамсі так глыбока у тэорыю лібертарыянства, наколькі я ведаю, ён не паглыбляецца. Там проста распавядае аб тым, што ну, нізкія падаткі гэта добра.
не паглыбляецца публічна. Мне здаецца, не паглыбляецца публічна. Так, магчыма, за закрытымі дзвярмі ён са сваімі сябрамі там паглыбляецца. Дай бог здароўя. Але з таго, што я бачыў, ён проста, дае такія лекцыі ў рамках аўстрыйскай эканамічнай школы. То бок, фактычна распавядае людзям пра кейсы, калі полісіс такія правыя, пра зніжэнне падаткаў, пра спрашчэнне гэтых самых падаткаў, спрашчэнне бюракратыі прыводзілі да эканамічнага росквіту. Але палітыкай ён больш не займаецца, і на ягоным месцы я б зрабіў абсалютна тое ж самае. Цікаво. В принципі, у нас теж є один економіст, Саша Фокін, який на СТБ кричав: я буду скачувати ці ігри. Він зараз теж робить економічну колонку. Як треба підняти економіку України після повоєнну, теж розповідає, що треба знижувати налоги, всіх на шахти. Молодець, в принципі. Работає мальчик. Гэта все не жарт зараз? Гэта, сапраўды, той самый Фокін? Да, тот самый Фокін. З голыя цыцкі распавядае зараз, што дайце всіх украінцаў на шахты і нізкія падаткі. Да. І каже, що неефективне зараз. От у нас є Міністерство освіти. Яка смисл вчити людей, якщо вони все одно будуть голосувати за Зеленських? Українцями. Слухай, калі мы згадаем ту самую праграму, ён можа і мае рацыю, ён же ж таксама праходзіў, ён адзін з, як гэта казаць, прамежутачных вынікаў гэтай адукацыі украінскай, сядзіць, хлопец. Так, перад намі таксама сядзіць вынік украінскай адукацыі адзін. Гэта я пра сябе, так. Я украінец, у мяне, дарэчы, па адной з лініяў сямейных усе, украінцы. Ён мае на ўвазе. Так. Хаця нібыта я далекавата ад вас нарадзіўся ў Віцебску, на поўначы Беларусі, але палова сям'і гэта тупа іксмены. Правільна казаць не тупа, а дупа. А другая палова вугорцы, мадзяры. Прынамсі, можна такую выснову зрабіць з майго прозвішча. Або можна з майго прозвішча зрабіць выснову, што ўсе мае продкі гэта былі халопы мадзярскія. Што таксама... О, так у тебе ще й мадяри. Значить, мадяри у тебе в роду. Так. Дарэчы, мне калісьці замаўлялі на стрым. Там мне замаўлялі цэлую серыю ролікаў пра розныя этнічныя меншасці ва ўкраіне. І гэта былі там вугорцы, мадзяры, былі немцы, былі палякі, рускія былі, бабкі там нейкія, 90-гадовыя. І найлепей за ўсіх жылі немцы, безумоўна, таму што немцы гэта адзіная толковая этнічная група, якая можа там кветкі пасадзіць, пабудаваць нешта, адрамантаваць. Самымі абоссанымі бомжамі са скуфіўшымися былі менавіта што мадзяры. То бок яны не адрозніваліся, а магчыма нават яны на яшчэ ніжэйшым узроўні знаходзіліся. Я хацеў залажыць сэнсе, калі меншасць расейцы, а як жа той жа Капуся, а потым такі, там да іншых. Не, гэта відосы былі яшчэ да поўнамаштабкі ўсе. Гэта быў канал нейкі... я не памятаю, што за канал. Там Украіна, па-мойму, у назве была. Ukraine, па-мойму, проста называўся канал. І ён быў нейкі грантавы. То бок ад Еўразвязу, паходу, прыязджалі проста здымаць аб тым, наколькі Украіна этнічна разнастайная краіна. А русіны былі? Па-мойму, было нешта і пра русінаў таксама, але вось я запамятаваў ужо. А што у вас аб русінах лічаць? Що гэта расійскія гэтыя? Агенти? У нас просто історично так склалося, що всі нормальні русіни, вони просто посйобували давним-давно в інші частини.
там Я за дойду. тису, коротше. Да. За тису, коротше, свалили. От. А у нас залишились тільки ті, які залишив Сталін жити, тобто москвофільні русини. Ми їх називаємо одним словом, але на твічі їх не можна так казати. Там на букву К і старо К, ну от є фамілія Кац, от, а далі по слогам можна догадатися. І от у нас досі є велика проблема, що у нас є такі от маленькі хлопчики, які знаходяться, називають себе русинами і жорстко москвофілять. Але навіть серед русинів современних вони трошки доганяють, що все-таки сидіть під п'ятою Москви не сама лучша ідея. І просто в якийсь момент все одно з'йобують в Угорщину, чи в Румунію, чи в Польщу. Тобто хочуть, як правило, да, мадярські паспорта хочуть, не хочуть вони московські. Тобто там, от особливо коли був 22-й рік, там була невеличка група русинів, які от навіть відео там почали робити там, свою там збірку, що ми хочемо, що нас там освободила російська армія, там тири-пири, робили там всякі відоси на цю тему. Але це було наскільки маргінальна ідея, навіть в 22-му році, що дуже швидко цього чела придушили. Ты мне про этот москвофильм еще згадав, у меня был подкаст з расейцем з Естонії, який вельмі захапляўся Расіяй, вельмі сумаваў па Расіі, і у яго атрымаўся досвед паехаць на Расію працаваць. Не, я забыл, ці працаваць, ці вучыцца у гэтат Новгород. По-моему, вось ён распавядаў, што на паўгады яго хапіла, і ён павярнуўся. Сумна. Да рэчы, я думаю, трэба нашу украінскую аўдыторыю пасвяціць у лор старалісвінаў. Старолісінов, це хто? Ліцвінаў, стараліцвінаў. Ліцвіноў, Давай. літвіноў. Вось ведаеш, у нас у нашым нацыяналістычным дыскурсе, да якога я не належу, але прыходзіцца кантактаваць перыядычна, у прынцыпе беларуская медыйка гэта такая адна вялікая вёска. Ты самая бесячая хуйня про беларусаў гэта наогул, што ты вось сутыкаешся з рандомнымі людзьмі, а потым апыняецца, што у вас дохуя агульных знаёмых. Ну, не суть, як то кажуць. У нас у нацыяналістычным дыскурсе ёсць такая канцэпцыя аб тым, што Беларусь, насамрэч, гэта гістарычна нашчадак Вялікага княства Літоўскага. Вось, Вялікае княства Літоўскае, рускае і жамойцкае. І жыхары гэтага княства называлі сябе літвіны або ліцвіны. Пока все понятно. Так, і вось гэтае насельніцтва ВКЛ, яно патрапіла пад уплыў расійскай імперыі пасля падзелу Рэчы Паспалітай. І расійская імперыя спецыяльна, каб знішчыць вось гэтую літоўскую ВКЛ ідэнтычнасць, прыдумала назву Беларусь, Беларусія і беларосы, як такі этнонім, назва для насельніцтва на тэрыторыі былога ВКЛ. Як коктейль такі. І канцэпцыя заключаецца ў тым, што мы сёння павінны адмовіцца ад гэтай назвы Беларусь, беларусы на карысць назвы Літва і Літвіны. І людзі, якія сябе звязваюць не з беларускім нацыянальным праектам, а з літвінскім або літоўскім нацыянальным праектам, называюць сябе старалітвіны, старалітвіны. А який це був поділ? Перший, другий, третій чи четвертий? А там не важно, там же урэшце рэшт усе беларускія землі патрапілі выключна да расійскай імперыі.
То бок у нас не было так, як у вас, што заходняя Украіна адышла аўстрыякам, усходняя расейцам. У нас усе тэрыторыі патрапілі пад уплыў рашкі. Вось у нас сапраўды ёсць людзі, якія цяпер праводзяць там, вядуць цэлыя каналы, вядуць акаунты у твітары і пераконваюць народ у тым, што трэба назвацца Літвой, і тады ўсе праблемы знікнуць. То бок праблема Беларусі галоўная заключаецца ў тым, што мы неправільна называемся. То те, що потрапило в Рі, то і Білорусь. Ну, не зусім так. Ну, там, у прынцыпе, ВКЛ уся потрапіла у Расею. А ВКЛ на той момант яна была часткай Рэчы Паспалітай. А украінскія тэрыторыі яны ўжо былі часткай польскай кароны на той момант. Таму тут там не прыходзіцца казаць пра тое, што мы Беларусю называем просто тую частку Рэчы Паспалітай, якая потрапіла пад акупацыю. Ну, там невялікая тэрыторыя адносна ўсёй Рэчы Паспалітай потрапіла. І там насельніцтва было ўсходнеславянскае. І мяне вось нашмат цікавей, якім чынам заходняя Украіна потрапіла да аўстрыякаў. Я разумею, канешне, што палякі жылі у значнай колькасці на той тэрыторыі, але ўсё роўна дзіўна славянскае насельніцтва. Хаця з іншага боку, для немцаў гэта нібыта і не навіна. Яны ж і над чэхамі ўладарылі. Чаму б не паўладарыць над палякамі з украінцамі? Он час якраз донат і з питанням для тебе. Я якраз прочитаю. Давай. Это уже читають? Да. Зараз от такі питання, я його зачитаю, понятне діло. От Станіслав Шишкін питає за 200 гривень донат. Вопрос гостю. РБ failed state? К чему Лука прогревает про мобилизацию? Вступит ли в СВО? СВО. Я думаю, што не ўступіць, але Лукашенко ён просто памрэ хутчэй за ўсё хутка. Выбачаюся за таўталогію. Ён памрэ, блядь, у бліжэйшым часе. І найбольш верагодны сцэнар заключаецца у тым, што Беларусь просто да Расеі далучаць. І тады, калі канфлікт ва ўкраіне будзе ўсё яшчэ актуальным, так беларусаў могуць даслаць воеваць туды. І у мяне ёсць інтуіцыя такая, якая мне кажа, што беларусы яны асабліва будуць не супраць. Таму што іх шчухваюць ужо цэлых 6 год. І там просто настолькі ўжо хуёвы біялагічны матэрыял, што яны гатовыя да ўсяго, яны гатовыя цярпець любую хуйню абсалютна. Да, бля. Ну, я не знаю, ну, по крайній мірі, по своїм родичам бачу, що коли, типу, мені прийшло повідомлення про те, що їм там дядькам і остальним дідам прийшла повістка, типу, і вони кажуть: це що, треба йти, а як ти рішаєш вопрос з таким питанням, а як ти живеш, представляєш, мені повістка прийшла, написано, що треба явитися в воєнкомат, я кажу, так не йди. Отак от просто не йди? Да. Ні, ти прикалуєшся, ти що? Тобто не йти? Я говорю, да, просто забираєш хуй. Так це ж незаконно. Я говорю, блядь, я незаконно живу вже 2 роки. Це просто береш і кладеш хуй на цю ситуацію. Просто береш і не робиш те, що каже держава. І він на мене дивився, як людина, яку перший раз коту показали, відкрили вікно, двері, і він живе на самом деле не в квартирі, а в частному будинку, і можна по траві гуляти, там, на метеликів дивитися, вибігати, гуляти. І він цей котик дивиться такий: ні, це якась хуйня, це нереально, я лучше вдома в кімнаті посижу.
І це дядькам, яким уже далеко постарше мене в 2 рази. Ну, Так що це- насамрэч, беларусы і украінцы за апошнія 30 год прайшлі абсалютна іншыя шляхі. Просто калі паглядзець на законныя практыкі, якія стасаваліся ў Беларусі і ва Ўкраіне, калі паглядзець на тое, якіх людзей у Беларусі спецыяльна садзілі ў турмы, якіх людзей прымушалі да эміграцыі, і напрыклад, такія людзі наадварот ва Ўкраіне мелі праблемы, то просто становіцца ясна, што беларусы яны нашмат больш прызвычаіліся быць паслухмянамі, праз тое, што калі ты не будзеш паслухмяным, ты сядзеш на бутэльку. У Беларусі гэта вельмі проста вырашаецца. Я магу паверыць, што калі ты не ідзеш у ваенкамат, то да цябе проста мянты дадому прыходзяць. Хутчэй за ўсё гэта так і адбываецца. Там, па-мойму, зрабілі нават так, што табе, гэта дакладна я нават скажу цяпер, што я дакладна памятаю, што быў прыняты закон, які не абавязвае ваенкома уручаць гэтую павестку табе ў рукі. Яму дастаткова проста пакласці яе табе, там, не ведаю, у паштовую скрынку, і гэта будзе азначаць, што ты атрымаў павестку. І калі ты не прыходзіш па гэтай павестцы, цябе пачынаюць пераследаваць, як парушальніка закона. Таму у Беларусі варыянт проста не ідзі ў ваенкамат, ён не працуе. Ні, це нормальна тема. Це вони ще тільки на першому левелі. Це перший левел. Це ще хуйня. Це, представляєш, ще непугані білоруси. Живуть, мабуть, по своїй прописці. Боже, вони ще кошеняти. Вони які кошеняти? Їм ще тільки почать розвиватися. Ну, да. можна не жыць па прапісцы, гэта праўда, але на цябе проста будзе справа заводзіцца. Ну, то мелочі жизни. То для нас це просто перший левел прогріву. Міліцейскі апарат Беларусі, ён усё ж таки выглядае трошки па-іншаму, чым ва Ўкраіне. То бок, украінскі мент гэта просто лох у параўнанні з беларускім ментом. Таму што беларускі мент, ён можа з табой зрабіць абсалютна што заўгодна. І за гэта ён атрымае павышэнне. Ён атрымае кватэру, блядь, спецыяльна. Я не ведаю, мабыць, гэта смешна. Я просто не ведаю, як апошнім часам сітуацыя выглядае. Ну, я не ведаю, но ёсць нейкае адчуванне, што ва Ўкраіне мент можа посмоктать хуй. Він може пристрелити людину, і за це йому получить повишення і в должності. У нас більш розв'язане життя. Він буквально може, я не знаю, захопити, я не знаю, просто взяти людину, от просто об стінку ударить, як в арабських країнах просто голову йому, отчикать, захопити його квартиру, виїбати його жінку, і нічого йому не буде. Він скаже, він виконував свій долг, просто так вийшло. Не, так гэта падчас вайны цяпер ты маеш на ўвазе. Ці раней таксама было тое ж самае? Ну, а менти, вони ж завжди такі самі. Це менти у нас є один народ в этом плані. Просто у нас я меў на ўвазе хутчэй не іхні такі модус паводзінаў, а тое, наколькі моцна іх падтрымлівае дзяржава ў гэтым. Наколькі моцна ім даюць ЗПшкі, кватэры, наколькі у вас гэта распаўсюджана, таму што у нас усе новабудоўлю у Менску, там, скажам, Мінск мір які-небудзь, гэта тупа жытло для ментоў. Ім даюць там 3-пакаёвыя кватэры спецыяльна. Це справедлива держава, нас не дають. Нам менту приходиться самому заробляти. Самому вибивати, блядь, корупційні схеми, вибивати зуби, блядь. Буквально кров'ю і потом вибивати, а ще й можуть сказати, що якась там корупція. Ні, у нас більше, свободні менти від держави. У нас просто менти сам по собі достатньо незалежний. Тобто для багатьох може стати новиною, але у нас на самом деле менти отримують дуже мало, і вони просто на мотивації працюють. Їм просто подобається цим займатися. І гэта менавіта тое, што я меў на ўвазе, калі казаў, што
у Беларусі цяжэй схавацца вось ва ўкраіне праз тое, што менты яны больш дэцэнтралізаваныя, менш звязаныя з нейкім цэнтральным дзяржаўным апаратам, менш ім падтрымліваюцца. Ты можаш проста пераехаць кудысьці ў іншае месца, і цябе там шукаць не будуць, ну калі ты асабліва не высоўваешся. А ў Беларусі гэта сістэма працуе як гадзіннік. Адзінае, што ну праз некампетэнтнасць нейкую могуць праебацца, таму што ў менты ідуць працаваць не вельмі разумныя людзі. Ёсць шанец сапраўды, што ты схаваешся, і калі ты гэта зрабіў добра, адпаведна, то цябе не знойдуць. Але большасць людзей, якая хоча хавацца ад ваенкамату, яна гэта ў Беларусі не робіць ніхуя. Яна проста з'язджае ў Грузію. Раней, дарэчы, вельмі шмат людзей ад ваенкамату беларускага з'язджала ва ўкраіну да паўнамаштабкі. Да, це, ну, Я толькі хацеў запытаць, а чаму перасталі? Што здарылася? Так, кордон закрытый. Там просто твоя Чаму? маці сваёй задніцай села на мяжы, і не прайсці, не праехаць цяпер. Ты пиздишь, такого быть не можа. Я тебе не веру. Я бачыў вось на Google Maps. Там... Бачыў, блядь. Пизду собачу. Ментов, этот, пачакай про мусоров украінскіх все ж таки трэба заўважыць. Уважна, што ёсць кейсы, дзе кагосьці адхуярылі ў мусарні, але ён напісаў скаргу, і там усіх гэтат прыцягнули до адказнасці. Такі кейс, типа, гэта не выёнтак, боже мілы. Не выключэнне. Не выключэнне, гэта не выключэнне. Просто, ну, у нас увогуле такога няма. У нас кейс, дзе сын мусора забіў гэтат... Не, бацька хлопца, мусор, забіў насмерць... Забіў насмерць. Забіў да смерці, і яму нічога не было. Там, ну, абсалютна кейс, што той гэтат чалавек быў ні ў чым не вінны, і ягоны сын хадзіў во двары і пад'ёбаў таго хлопца, у якога бацька ягоны мусор, блядь, запиздил. Забыв напів шишки. Да. Ні, у нас, ну, скажем так, у нас, типу, вся ця тема абсолютно в нормі, коли безпреділ ментів происходить, і коли, ну, виказується якийсь, типа, момент, що там щось происходить, і це не можна таке робити, це, як правило, просто хтось там комусь щось не доплатив, хтось із когось родичів ментов сам свою заложив, тому що там система сама між собою воює. У нас не централізовані менти, у нас менти, вони кожен сам за себе, вони, як, розумієш, як бандити барижать определений район. І коли і другий мент залазить на їх територію, у них на кожен, на друг друга є как би компромат. І цей компромат, в який, коли треба, вони його зливають. І там покажуть для особливо, так сказати, для населення: о, дивіться, який поганий мент, от, ми його посадили. Але вся система так живе, вона дихає, всі друг друга знають, типу, це норма. Ну, просто глядзі тое, што ты зараз апісваеш, гэта абсалютна не падобна на тое, што адбываецца ў Беларусі. У Беларусі няма такой хуйні, каб пасадзіць нейкага мента і паказаць: глядзіце, мы пасадзілі там нейкага, я не веду, як сказаць, беспредельшчыка, нейкага карупцыянера. У нас, калі карупцыянера содзяць у турму, яму Лукашенко выпісвае памілаванне, потым прызначае яго якім-небудзь губернатарам. А калі пра ментоў гаворка, то там у прынцыпе такіх кейсаў няма. Іначай бы гэтая сістэма не працавала. Ты калі становішся ментом, ну, цябе пасадзіць могуць толькі калі ты літаральна, блядь, апозіцыянер. Калі ты хуйню якую-небудзь зліў, вось ты КДБшнік, допустим, і зліў якую-небудзь інфу апозіцыйным медыа, і тады цябе саджаюць як здрадніка. Але каб можна было ў рамках барацьбы ментаўскіх сем'яў пасадзіць аднаго мента праз тое, што іншы мент напісаў скаргу,
у нас такой хуйні няма, таму што над гэтымі ўсімі ментамі сядзяць вышэйшыя менты, якія ўсім могуць у любы момант даць просто залупы і паебаля. Вось як тысак гумавай піпіськай. І пасадзіць на месца. І такія справы яны не адкуль на выходзяць. Беларусі губернатары? Я шэсці прапусціў? А як гэтая хуйня называецца? Губернатор, у нас ёсць губернатор Гродна, губернатор там Витебска. Это ж губернаторы называются. Намеснік Гродненскай вобласці. Губернатор гэта называецца, блядь. Я памятаю, што Каранік быў гродненскім губернатором. Бля, можа матрыца лагае. В моим сусвете нема у нас гэтае губернаторство. Вось я зараз, блядь, ахуею. Так. Не, ну отак от, щоб пояснити, як у нас працює система, щоб схожа була з Білорусі, от представ, що от Україна це не одна Білорусі, а десь 5 Білорусій, і от вони всі мають приблизно одні ті самі права і між собою воюють. Тобто кожна маленька Білорусь воює проти іншої. Не, ну слухай, 5 Беларусей... Окей, я готовы прызнаць, што, магчыма, гэта не называецца афіцыйна губернатар, але Лукашенко просто перыядычна сам выкарыстоўвае гэты тэрмін. Таму, блядь, якая розніца? Ён кажа, вось губер ёсць... Ён тыпа права афіцыйна, да? Ну, у сэнсе афіцыйна, ён просто пиздзіць гэта са свайго роту. Ну, в сэнсе, ну, я разумею, но гэта тыпа прям зафіксавана там на нейкім белсаце. По-моему, відосы былі такія, так? На белсаце. Бля, ебануться. Ну, блядь, живем, что тут можно сказать. А этот я хотел... Вось видос в Инстаграме. Лукашенко сделал... Что он там сделал? Горловой... Лукашенко сделал важное напоминание губернаторам. Видос, блядь, у Инсте ОНТ Ньюс. Таму посмакчыце мою бібу, блядь. Бля, можа гэта пасля 20-х, пачакай, гэта пасля 20-го года, што там закінулі частку гэтат. Там жа звольніліся нашы журналісты, заехалі расейцы, там жа ж яны нават бацька пісалі праз Т, а не праз С. Памятаеш, там вось гэтыя ўсе кейсы? Можа, я гэта ведаю, блядь. Лукашенко, словы прамыя, блядь, Лукашенки. Без губернаторов, без исполкомов не сможем управлять страной. Это ключевая должность в нашем государстве. 7 человек, блядь, руководителей облсполкомов и Минского райисполкома. Примечание Белта. Они должны быть как кремень. Заявил белорусский лидер. Просто для разумения аудитории губернатор, ён кіруе губернией. Иди нахуй, блядь! Да я не тебе, нет, ты ж маешь рацию тым, что ты спасылаешься на официальные земли. Я-то, блядь, нихуя этого не слухаю, я просто ведаю, что, ну, губернаторы, я, ну, губернях, блядь, Беларуси губерню няма. Відавочна і губернатору няма, але галоўнаму, блядь, кончаму забыли, блядь, распавесці, нахуй, административно-территориальный поддел. Губернаторство, я ебал, блядь. Губами, да. Да. А на конт мусоров у меня был этот коллега, бывший этот мусор, он распавядаў, ну а ты что хочешь? У нас як працуе? Ты калі хочаш кудысьці перавесціся, ты павінен адразу заплаціць некалькі тысяч, калі месца добрае. А так все, блядь, трэба на той херне, дзе херовай працы, ну, мусорам, якая у цябе ёсць, там трэба вось круціцца неяк. Ну, магчыма. Просто гэта хутчэй зноў ж такі паказвае, што ёсць нейкая цэнтральная сістэма, якая ад цябе патрабуе даць на лапу, каб цябе перавесці кудысьці. Таму што каб цябе перавесці, ну, лягічна, па-мойму, што каб кудысьці перавесці чалавека з аднаго аддзела ў іншы, трэба задзейнічаць нейкую вышэйшую структуру. Бюрократычна. Так, і ёй даць грошай за гэта. В Украине, я так разумею, гэта хутчэй на мясцовым узроўні працуе. Ты не зразумеў, ён украінец, калі што. Я? Ты не украінец, сказаў. Не,
Мой коллега, Окей, який калісьці добре. этот. Да. І він в Україні працював мусором і розповідав мені всякі мусорські історії, там, і він колькі відпрацював 2 годы, 1,5, нечто такое, там. Всякие жудасные кейсы распределал, а кроме этого казал, блядь, у нас система такая, там, как нормально, нормальное место себе надыбать, там, треба некалькі тысячаў заплатить, каб тебе перевели. А інакш все, блядь, будешь этот, и еще отстегивать треба за свое место, там, кожный этот месяц приносить частку своему этот кіраўніку. Конечно. Ну, понятное дело, рыночные менты самі треба здобувати. Це, ну вот, я про що кажу, у нас свобода, у нас воля. Воля к власті у кожного мента, коли він починає от, становитися маленьким ментом, у нього повинна проявитися оця воля к власті, воля к кориту, і він повинен йти до нього. Неважливо, якими методами, але він повинен добратися. От зараз, коли війна, то це ще більш сурова система, бо там зараз менти поділилися на, так сказати, ментов заброньованих і ментов, яких в будь-який момент скинуть на фронт в так називаємий підрозділ. У нас, кстати, підрозділ ментовський називається «Людь». І якщо ти погано будеш вибивати бабло і корупціонувати, то людь до тебе вона буде з кожним днем все ближче і ближче підходити. Там дуже ефективна система праці на душу населення. І у нас десь 300 тисяч зараз силовиків тільки є на даний момент. Я думаю, доброй ілюстрацыяй таго, як працуе свабода ва Ўкраіне і ў Беларусі, з'яўляецца наш стрым. Таму што ты вось сядзіш тут, льеш ваду на гэтую мельніцу, нават не ведаю, як сказаць, антымусарской прапаганды, так? Стрыміш там сабе ва Ўкраіне ў сваёй у Кіеве, ухіляешься, нехарошы чалавек, і ўсё яшчэ, блядь, існуеш неяк на свабодзе. Атрымліваеш данаты ў грыўных, у цябе ўсё ахуенна. Калі б я, блядь, стрыміў так, як я стрымлю зараз у Беларусі, я б сядзеў пасля першай трансляцыі. Моя, блядь, першая трансляцыя, выразкі, хайлайты, адразу патрапілі на канал КДБшнікаў, калі што. То бок я просто запусціў, гэта быў стрым з беларусіянай, адзін з першых стрымоў. У мяне было, блядь, 30 подписчикаў на Ютубе. Мяне узялі, просто выразалі фрагмент са стрыму і закінулі на канал «Жоўтыя слівы», а гэта канал КДБ. То бок, розніца ёсць. Яна істотная. Я тобі поясню, почему ця разниця працює. Потому що у нас проблема в тому, що таких, як я, не один маргінез. У нас маргінезів майже 3 мільйони ртов, які знаходяться буквально в такому ж самому положенні. Не вистачає на душу населення мента і дубінки. Можливо, колись у білорусів з'явиться така мисль, що в дубінок може просто не вистачить на душу населення. Коли ця проблема становиться масова, то мента не вистачає, на жаль. Дуже на жаль. І виходить так, що у нас, наприклад, от якщо би я те саме от з тобою говорив, і нас би дивилося як маргінали, наприклад, там десь 300-400 людей онлайн, то до мене вже завтра б завітав би пан СБУшник і сказав би, а що це за антимовська діалог? А так як мене дивиться зараз і тебе по 10 людей, то ми знаходимося в безпеці. Ми живемо як таракани в чужій кімнаті під плінтусом. І наша головна задача вуса не показувати під плінтуса. Поки нас хазяїва не бачать, ми можемо жити. Так от, в принципі, у нас і живе населення. Просто це дуже масова проблема. Ми поки під шконкою невидимою. Оця невидима шконка і велика дубінка не може всіх пробити газеткою кожного таракана. Звісно, садять, звісно, підлавлюють. Але коли фішка ж суда в чому? Суд, він же не розглядає якісь, от, наприклад, проблемні ситуації за один день, за одну секунду. Суд можна затягнути на місяць, на 2, на 3. А коли, наприклад, у нас адміністративних і уголовних діл по ухилянству, по всьому чому подряд, по, не знаю, антисемітизму, чого угодно, блядь, накаплюється кожен день, блядь, а суд, блядь, він тільки зменшується, нахуй.
а діл все більше, то бумажок скільки, що ніхто в цій хуйні розбиратися не хоче. У нас просто дійде до того, що всі ці діла просто амністірують через якийсь час, появиться новий, оце от плюси якраз, от я розкажу секрет, плюси демократії, плюси того, що у нас одного корупціонера міняють на іншого корупціонера, був там Порошенко став Зеленський, Зеленського поміняють там на Арестовича, похуй. Потому що з'явиться новий кандидат, який скаже, бля, а знаєте, що от попередник, він був хуйовий, блядь, він нічого не понімав, на самом деле він його повністю піддержав, він ще більшу хуйню зробить, але ж треба набрати ці кількість голосів, і він амністірує всіх, блядь, челів, які отримали якісь сроки. У нас так люди становляться іноді героями. От велика кількість людей, які зараз сидять в тюрмі, через 2-3 роки, коли вони вийдуть із тюрми після амністії, вони будуть героями, типа, я сидів при тяжкому важкому Зеленській плесені, ух, сука, будуть піднімати на всі екрани, всіми прожекторами світити і казати, який же молодець, він сидів 2 роки в тюрмі. Це, звісно, да. Але у вас така система запуститься, вам треба просто, щоб у Лукашенка серце там прихватило, і процес він самостоятельно піде. Я думаю, генетика нікуди далеко не відійшла. Ми вам Чорнобильської зони, так сказати, зробимо вам этот виброс справжньої риночної економіки. І все це почнеться. Почнеться розхуярювання всіх заводів, продажа, блядь, коров. Це все буде. Ви просто живете, знаєте, такому консервація. От таки консервна банка, яка ніяк не відкроється. От мені дуже, знаєте, боляче дивитися на Білорусію, скільки можливостей вкрасти, і досі ніхто не краде. Це, звісно, не, так. Ну, це неправда. Краде просто Лукашенко. А іншим красти заборонено, або крадуть на меншым нейкім узроўні. Вось. Ну, насамрэч, ты трошки недооцениваешь. Памятаеш, гэтат распавядаў беларусіяна аб тым, як калі ён быў гэтат брэцэмаўцаў, як там ім таксама выдаваліся сродкі, але хутка сродкі ўсе былі развараваныя. Але развараваны якім трэба. Ну так. Ну вось на мой погляд, ты трошки недооцениваешь колькасць людзей, якія ў прынцыпе робяць контент у беларускай медыйцы. Ну і ў значнай ступені гэта адбываецца праз тое, што людзі, якія толькі пачынаюць нешта рабіць, вось стварыўся чат які-небудзь на 3 чалавекі, у ім ужо адзін КДБшнік. Вось это беларускія рэаліі. Я ўпэўнены, што ў маім чаце там палова гэта КДБшнікі просто, цэлы аддзел, які сядзіць і пад мой канал спецыяльна складае справу крымінальную. Так, пане КГБшник, який зараз дивиться, можете хоча б кинути білоруський рубль, що ви підтримуєте таку риторику. Я от дивіться, я кабеляю нещасних білоруських ментов, кажу, що українські так, набагато... Мне, в принципе, подобається наше спаборніцтво, що кожны намагаецца давесці, што ягоная краіна гэта, блядь, кал, помойное вядро, блядь, абоссанае. Не нас хуярыць масней, не нас, не мы ядзім гаўно, не, гэта мы ядзім у 2 раза больш гаўна. У нас мышей ядуць, а у нас, блядь, людзей ядуць. Не ведаю, мяне няма пазіцыі, што Беларусь гэта failed state. Дарэчы, да цябе далучыўся хтось з нікам кошачка ў чат, вось гэта той самы КДБшнік. Ты про Телеграм? Ну да. Так. Да, перыядычна ведаеш, што мяне найбольш турбуе, перыядычна, блядь, да каналу далучаецца адзін і той же самы хуй, у якога ў нікнейме просто ніхуя няма. І я думаю, што гэта КДБшнік. Ён падпісваецца, потым адпісваецца адразу. Потым зноў падпісваецца, зноў адпісваецца. І я яго забаніў у пізду, таму што гэта падазрона. Не адпісвайцеся ад майго каналу ніколі, таму што я вас забаню пасля гэтага. Ну, значит, наприклад, самі такі опозиційні всякі молоді кошенята, які роблять всякий політичний контент, особливо в Телеграмі, то вони, у Телеграма є функція там
удалять все на 24 години, типу, воно виситься і потім сама удаляється. Мгм. Типа така супер-мега-мета, якщо треба. Я от, наприклад, хочу, щоб мене нахуй коли посадять, ну, тому що кожен український інтелігент, кожен український науковець повинен пару лет посидіти. Не так, як Калнишевський, там, не як там ці герої, які, не як Шевченка. А ні, як Шевченка хочу, щоб мене хтось викупив потім, і я потім плакав, що, блядь, сука, як же важко жити в Пітері, блядь, їбать, проституток. Отак хочеться, блядь, в Україну. Отак би хотілося, звісно, да. Чи послужити, як Шевченко. От у нас є національні герої, які. Я бачив твоє відео там, де у вас цього Каліновського дуже сильно возвеличують, Мгм. за те, що він за свої убіждення просто відправився в тюрму і вмер. Не, ну его повесили. Ну, не за это. У меня хоть не за это все ж таки увеличивает справедливости. Треба зазначить, да. Чего хуй пошел, блядь, до турмы и сдохнуть. Наш герой, блядь. Ну не, там Калиновского есть все ж таки нормальное обещание. Так, а что про Калиновского ты хотел сказать? Я чуў ахуительныя тэйкі аб тым, што Каліноўскі гэта карацей наш Бандера. Літаральна вось у 10-е гады хадзілі такія расійскія мулькі, што вось Каліноўскага нельга шанаваць, таму што Каліноўскі гэта літаральна Бандера, толькі беларус. І похуй, што ён там дзеяч 19 стагоддзя і кіраўнік паўстання 63 і 64 гадоў, а Бандера гэта типу там другое 20-е стагоддзя, другая сусветная вайна. Ну, якщо його посадили німці, то можна вважати, що теж пайчі такі же. А хто його повісив? Дарэчы, Бандеру то там спачатку палякі, наколькі я ведаю, пасадзілі. Але Каліноўскага садзілі не палякі, канешне, там расейцы былі. Яго здаў, у прынцыпе, адзін з ягоных паплечнікаў. Ён жыў, хаваўся там у Вільні недзе, по-мойму. Ну тоже, короче, був закордонним шляхтичем, сидів. Не, ён удзельнічаў, ён быў дыктатарам паўстання, як то кажуць, але пасля паўстання ён хаваўся ў Вільні, і яго здаў адзін з пабрацімаў, так скажем. Яго у выніку павесілі на шыбеніцы. І толькі у якім гэта годзе было 18-17 знайшлі ягоныя парэшткі, ягоныя косці. Там недзе ў Вільні на кургане нейкім. І было ўрачыстае пахаванне пад чырвона-белымі сцягамі, ўсё як трэба. Гэта была такая важная падзея для беларускага дыскурсу, што знайшлі рэшткі Каліноўскага. Не просто было пахаванне, а Літва спецыяльна, улічваючы, што гэта краіна Еўразвяза, яна зрабіла дазвол беларусам, якія хочуць, якія могуць, каб яны змаглі прыехаць на гэтае пахаванне. На 2 дні там нешта такое вось абмежавана, выдаць ім магчымасць праезду. Пра гэта я не чуў, дарэчы, але гучыць цікава. Ну, у нас в принципе, кто у нас главный герой? У нас, як правило, чисто російська пропаганда Бандеру піднімає постійно тему, хоча, в принципі, для населення, особливо до 14-го року, да і зараз, в принципі, всім похуй на Бандеру, і іскренне плюс поїбать. Тобто, якщо там навіть згадувати всіх персонажів, які були на національно-визвольному русі України, всі ці УНАУНСО, всі ці події, то там були набагато прикольніші чеди, які і воювали, і інтелект мали більше, і писали набагато цікавіші тексти. І у нас просто произошла така от реакція зеркальна. Ну, раз росіян нам бомбить на Бандеру, значить, блядь, це Бандери ми будемо називати. Ну, типу, отак оце працює. Так, хаця, наколькі я ведаю, ва Ўкраіне ва ўсёй ёсць толькі 8 помнікаў Бандеры. То бок гэта не тое, каб вельмі распаўсюджаная з'ява.
у параўнанні, скажем, з помнікамі Леніну у Рэспубліцы Беларусі і ў Расійскай Федэрацыі. Таму так. Хаця я вось асуджаю звычайна выкарыстанне ўсіх гэтых сімволікаў чырвона-чорных. Я, ў прынцыпе, не вельмі разумею, у чым заключаецца пафас таго, каб замест свайго нармальнага нацыянальнага сцягу жоўта-блакытнага выкарыстоўваць чырвона-чорны, які афіцыйнага статусу не мае, наколькі я ведаю. Ну анком база. Анком, так. Гэты Махно ж, гэта ж украінскі анархіст. Ну, це перший раз, коли було лібертаріанці збудовано на території планети. Це було в Україні. Гэта ты пла Голодомор? Не, гэта другі раз ужо. Да другі раз гэта валынская резаніна, правільна я разумею. Ох уж гэтыя лібертарыянцы украінцы. Да, Сталін був таким ще хорошим лібертаріанцем. Чистим, я б даже сказав. Там чистий ринок працював, чистий ринок. Кожному давали ствол, ну то тільки номенклатурі. Справедливости, давай зауважим, что час кіравання Сталіном не, у нас былі рэпрэсіі, але пры гэтым сярод гэтых рэпрэсаваных была колькасць камуністаў і ніводнага лібертарыянца. Таму рабіце вынікі самі. То бок так, у прынцыпе. Я сабе лёгка ўяўляю такі тэйк ад якога-небудзь правага ў твітары. Тыпу, паглядзі, наколькі базавы быў савок, там нават ніводнага лібертарыянца не расстралялі. А скільки в Дода Піці Там не было туалетаў для транссексуалаў. Што я асуджаю, так, дарэчы. Адсутнасць такіх туалетаў. Ну, на пачатку-то былі, ну, не для трансу, але мы памятаем, што Савецкі Саюз — гэта другая краіна свету, якая змяніла гэта крымінальны артыкул, скасавала крымінальны артыкул за аднаполыя стасункі, што мы, канешне, падтрымліваем. А першай краінай, калі вам цікава, хто ж быў першай гэта была Францыя часоў французскай рэвалюцыі. А першай краінай была Кіеўская Русь. Не, там гэтак не было чаго адмяняць, бо яго не ўводзілі, ты пераблытаў. Там просто практыкавалася. Ну так. Не паспрачаешься. В общем, короче, если вот згадывать про вот эти всякие велику бензопілу, саме єврейську, із українських націоналістів, то часто, наприклад, описують про те, що от Бандера був, і, соответственно, бідні нещасні єврейські мальчики помирали за этого, тому що він лічно своїми руками там дошив, але на самом деле він був дуже миролюбивою людиною. Наприклад, Бандера, він, якщо я не помиляюсь, це може чат поправить, він був дуже миролюбивою людиною, він, наприклад, застрелив польського президента того часу. Так, я ўсё сядзеў, спадзяваўся на тое, што зараз будзе панчлайн. Я вельмі рады, што я яго пачуў. Там не прэзідэнта застрэлілі, там застрэлілі... Там было пакушэнне на міністра ўнутраных справаў і застрэлілі, па-мойму, па выніку міністра замежных, калі я не блытаю. Карацей, так, вельмі быў. Я ўпэўнены, ён яшчэ быў вегетарыянцам, Бандера. Да, він любив тільки капусту їв, і все в такому дусі, м'ясо погано їсть. Ну, свята людина. Я яшчэ аднаго ведаю лібертарыянца, вегетарыянца часоў другой сусветнай. Так, ён, дарэчы, і лібертарыянец таксама быў. Як і Сталін, блядь. Ну так. Што ж ты зробіш? Глядзі, ну ты смяешся, але вось... Хаця, магчыма, са Сталіным гэта не працуе. Вось чаму насамрэч Пуцін лібертарыянец? Вы калі-небудзь задумваліся над гэтым?
Якія ваши версіі, чаму Путін можа быць лібертарыянцам? Кожны дзень. Ад ранку да ночы. Ну вось паслухай разумнага чалавека, лібертарыянца, і вось мяне то бок. І Я думал, ён зайдзе зараз. задача лібертарыянца з'яўляецца знішчыць дзяржаву. Дзяржавы быць не павінна. А Путін ён знішчае Украіну. То бок глядзі, калі Путін дасягне сваіх мэтаў, то замест Украіны, замест двух дзяржаў, Расія і Украіна, будзе адна дзяржава, Расія. Мінус одна дзяржава. Атрымліваецца Путін лібертарыянец. Знішчэнне дзяржавы гэта не задача лібертарыянства. А як гэта так? Ну, что это там? Пачакайце, а калі ўжо метадычка лібертарыянская змянілася? Ну, калі так сур'ёзна адказы, там жа ж размова ідзе пра будаванне эканамічных стасункаў ва ўмовах адсутнасці дзяржавы, але гэта не проста знішчэнне. І здаецца, пасля таго, да чаго ты апелюеш, што будзе на Расіі пасля кіравання Пуціна, там же, блядь, не да эканамічных стасункаў. Ну, паглядзі, спачатку Путін просто захопіць усе краіны ва ўсім свеце, усе дзяржавы пазнішчае, а потым ён памірае, і дзяржавы тыпу няма. Усё, лібертарыянства. У чым праблема? Ну, такое радыкальна, я разумею, што, ну, метады ёсць розныя дасягнення лібертарыянства, але... Ну да. Такім чынам, калі мы возьмем гістарычны адрезак чалавечай гісторыі, калі не было дзяржавы, то, ну, значыць, там было лібертарыянства. Вось і ўсё. Не, лібертарыянства це процес лібертаріанства вже, коли ми маємо державу, ми її повинні, так сказати, почекати і залишити тільки ринок. Це вже концепція. А просто так, коли бабки-сраки почали торгувати огурцями, це не лібертаріанство. Ми хотіли, це інший путь. То бок при лібертаріанстві бабок-срак не буде. Их буду специально звозить, як у 30-х годов Советского Союза. Здогадайся, кто будет, блядь. Кто будет? Не ведаю. Моя версия, что будет только Владимир Путин. Ну, вообще ідея мені подобається. Тобто Путін як лібертаріанець, він вирішив поднасрати, він справжній істинний лібертаріанець, він захотів знищити свою державу і сусідню сразу. Так. Одночасно. І вирішив забити хуй, блядь, і робить все, щоб впали дві держави, і на цій, так сказати, пустоші, яка залишиться, отут буде лібертаріанство. Білорусь так само долучить потім там просто мільйони, сотні мільйонів людей. То ця кровоточина, вона вже существує, тобто перші дві кровоточини, перші дві такі надстройки лібертаріанські, це була ДНР, ЛНР, це були перші попитки такі. Але там, на жаль, дуже швидко появились місні казаки, там Бетмени, інші супергерої, які вирішили кришувати. Це ми ведаємо, так. Український темний рицар. Нодовці і так далі. Тобто, треба буде ще, от уже маючи цей перший опит, не дати, так сказати, первобитному капіталісту, да, от захопити ці потоки, щоб воно було максимально лібертаріанське. База. Нават не ведаю, що додати. Грунт. Тут акурат у чаце пыталі, прасілі мяне, каб я папрасіў Базілевіча сказаць штосьці базавае, таму што ён Базілевіч. Ну, вось акурат мы і пачулі толькі што. А от із базового, то якщо ненавидить якогось українця за антисемітизм, то у нас був такий прикольний полководець, який був просто, ну, все його життя було це, як от Богдан Хмельницький на гівці, там, де він з конем, а вокруг куча ізраїльських плагов, і хтось там, мент якийсь пиздить євреїв, коротше, по Тель-Авіву. От, то у нас є такий персонаж, звати його Мельник. І от якщо приписувати якогось іменно лідера ополчення, який чисто був заточений, щоб
знищувати тільки одне населення, то в нас він був, і його звати Мельник. І, на жаль, саме цікаве, що Мельника чомусь ще й називають персонажі з метро, який чуть не погубив всю цю сволоч в цій ігрі. Не знаю, чи знали вони цю отсилку, ну, от такі діла. Ну, я не гулял у метро, я не распознаю гэтую адсылку. Вось, але так, я чуў пра мельнікаўцаў. Да, на жаль, пам'ятників Мельнику дуже мало, і головне, російська пропаганда не знає про цю людину. Я вважаю, що вона повинна підняти цю тему, передивитися Так. всіх націоналістів Поляки українських. вас ненавидели яшчэ больш. Да, і полякам теж донести, що типа Бандера це лише маленький от этот айсберг, маленька шапочка великого антисемітизму, який у нас був. Стоп украинизации и бандеризации Польски, прошу państwa. Гэта наши польскія лоры про Да, Григорія Брауненка. Я знаю цього прекрасного чоловіка. О, цудоўна, цудоўна. А то я думаў, што я выдаю крынжа, а я наадварот, гэта мой найлепшы перформанс зараз можа быць, таму што я перыядычна просто калі з людзьмі сустракаюся тут, пачынаю размаўляць як Гжегош Браун нон-стоп, Вот, пакуль мяне не голас- заткнуць. да, голос дуже схожий. От я так не можу по-польськи. Але тільки не кажи про євреїв від його сторони, пожалуйста, там дуже треба акуратно. Блять, складана, таму што ў яго звычайна украінцы, габрэі еўроколхоз змываюцца разам. У нас тут у Кракове, дарэчы, ёсць сінагога у такім раёнчыку, які называецца Казіміш. Гэта раней быў такі гарадок габрэйскі, а пазней яго далучылі да Кракова. І, карацей, там ёсць сінагога, у якой унутраны дворык да ўнутранага дворыка вядуць такія вароты, над якімі па-ўкраінску напісана «Запрошуемо», там штось такое, «Будь ласка, запрошуемо». І там, карацей, вісяць гэта ізраільскія сцягі з Зоры і Давіда. Тут украінскія надпісы, і мы жартуем з сябрамі, што гэта і ёсць тая самая база бандерызму у Кракове, прынамсі. Натуральны саюз паміж габрэямі і украінцямі. Мені подобається, як з Білорусі євреї називаються габреї, я тепер не можу перестати це казати. Я тепер, коли кажу євреї, хочу сказати габреї. Якось воно більш інтуїтивно, понятно. Лагоднай беларусізацыі не будзе, толькі гвалтам. Навучым, Базілевіч не можа вывучыць ангельскую мову, давайте паспрабуем навучыць яго беларускай. Хаця б для пачатку. Так на інгліші те саме хебрей? Серйозно? Хебрев? Та ні, хебрев це Не, вроді ну, гэта, мабыць, не распаўсюджаная нейкая. Там же juice, сок. По-польску можна сказаць габрэйскі. Але звычайна па-польску габрэі называюцца словам, якое ў нас трошки па-іншаму ўспрымаецца. Я не ведаю, ці калі... Букву Ж і цифру 2. Так, і гэта абсалютна нармальнае слово ў польскай мове. І мне цікава, дарэчы, як польскія стрымеры на твічы выжываюць. А ти їх бачив, польських стрімів? Мені кажеться, вони по ці правилу, вообще польські, чешські, у них там все, типа, до Чехії, там вже всі слова на букву Ж. Ну так. Я думаю, вони просто не доживають до там, 20 онлайн, а вони банять перманентно. Так. Хутчэй за ўсё так і ёсць. Нават вось бачыце, без закону пра антысемітызм. Так а чаму толькі палякі? Гэта ж і беларускае слово таксама. Так і у нас... Ну, просто беларуская мова, яна не так распаўсюджаная, як польская. У нас в українській мові вважається буква Ж теж літературною мовою, але після того, як появився президент єврей, це кажуть, що не можна казати.
Ну, я асабіста же словам не карыстаюся. Ну, у сэнсе для такога нейтральнага значэння мне больш падабаецца казаць габрэй. Таму што, ну, же слова я і ў польскай мове магу выкарыстоўваць хоць кожны дзень. А тут ствараецца нагода, каб папіздзець словамі, якія ніхто, акрамя беларусаў, больш не разумее. Ты дупай не карыстаешся? Ну, дубай твою маму я перыядычна карыстаюся, конечно, але гэта толькі на свята. Вуснамі. І вуснамі, чым толькі я там не карыстаюся, твоей мамы. Як тебе такая стрелочка? Это все неправда. Мне это все равно. Я ведаю, что это неправда. Бо моя маці, она нотница. Вось таму. Ты это все выдумал. Так, я параіў нашим подписчикам, так і ў прынцыпе гледачам. Дарэчы, хто яшчэ не подпісаўся, блядь, глядзіць трансляцыю, подписывайтесь, ставьте подобайки. Я пусть нагадаў вам подписаться на такі телеграм-канал, называется «Левый угол». Там можете знайсці дадатковую інфармацыю па сабжы. Что за информация? А вось трэба подписаться, каб даведацца. Пишуць у чаце хэбрю, гэта іўрыт па-ангельску. А, ну вось. Ну, то бок там этымалогія, хутчэй за ўсё, падобная. У іх агульнае паходжанне у гэтых словаў. Так, не ведаю, што яшчэ абмеркаваць. У нас учора былі дэбаты цікавыя на таксікалогіі пра антыдэпрэсанты і пра тое, наколькі адэкватна лекаваць дэпрэсію кетамінам. Я быў на баку, які даводзіў, што кетамін гэта ахуительна. У нас гэта дзе? У нас ва універсітэце. Саме сразу на вході видають кетамін сразу в рот під язичок. Так. Ну, а хто був проти, чому вони сказали, що це погано? Ну, гэта быў фармат оксфордскіх дэбатаў, таму там ты сваю пазіцыю, грубо кажучы, не абіраеш. Ты павінен бараніць проста сваю тэзу або антытэзу. У незалежнасці ад таго, якое меркаванне табе самому бліжэй. Гэта проста такі фармат. І ну так атрымалася, што мне прыйшлося бараніць кетамін, хаця не тое, каб я захапляюся гэтым сродкам ад дэпрэсіі. А хаця з іншага боку гэта быў цікавы досвед, таму што ну, класычныя антыдэпрэсанты гэта такая залупа, што нават кетамін на іх фоне выглядае прывабліва. Хаця я асабіста з'яўляюся прыхільнікам таго, што называецца ACT. Гэта Electroconvulsive Therapy. Карацей, тэрапія электрастымуламі. Калі проста цябе токам хуяраць у адпаведных кавалках мозгоў. Точках. Або по яйцам. Так, і б'юсь по яйцам, так. Але гэта... Краще вчыць ангельскую. Гэта так, гэта лекаванне дэпрэсіі для эмігрантаў з Расійскай Федэрацыі. Вось. А там просто праблема ў тым, што кетамін гэта наркотык. Ну, літаральна ён выклікае залежнасць. Нават калі яго выкарыстоўваць у тэрапеўтычных дозах. Тэрапія электрастымуляцыі, ну, яна не выклікае залежнасці, прынамсі, мне гэта так падаецца. Хаця, з іншага боку, магчыма, камусьці гэта і спадабалася. Просто ведаеш, як гэтыя жарты пра жанчын, якія робяцца абортазалежнымі. Вось нешта такое падобнае. Он недавно, коротше, пан Борис Сергійович, він вирішив зробити все-таки відео з своїм любимим режисером Цвітковим за 5, не знаю, років
як ця війна була, він боявся з ним общатися на цю тему. І тут произошла оттепель, і вони там сиділи, розмовляли за фільм, і Борис Бояршинов вирішив базануть тему. Він каже, яку предвиборну програму він готовий зробити, щоб стати, ну, типа, його партія, якби Бориса Сергійовича виграла. І він предложив таку тему. Одна тема, яку мені дуже сподобалась, ну він підняв дві теми. Називається ця тема, як він так сказав, на безграничне можливість абортування. Безгранична, як це? Безгранична можливість абортування, тобто не тільки жінка може право абортувати, но і мужчина. Так, ну гэта, ведаеш, гэта як я выступаю за постнатальныя аборты. Да. І він, коротше, каже, от, типу, у мене є сусід, якого треба абортувати, тому що тому що вони мені мішають моїм котикам гуляти по тій території. Він каже, що щоб мої котики не гуляли, і в результаті вони все одно постійно в Москву їдуть, а я візьму Нагана, блядь, 2 рази абортирую їх, і все, і вопрос решений. Оп! Все, абортировали, отлично. И котики мои можете ходить и гулять. Отлично весь, отлично. Вот. Так, у мяне правда, іншая рацыяналізацыя. Я выступаю за постнатальныя аборты, таму што дзеці гэта прыватная ўласнасць бацькоў. Вось, адпаведна, яны могуць іх з імі рабіць што заўгодна. Вось, у тым ліку я абартаваць пасля таго, як яны ўжо нарадзіліся. Ну, у нас жа няма ніякай мяжы канкрэтнай паміж зыготай і ўжо нарадзіўшымся дзіцяці, правільна ж? Зыготы гэта таксама там стадыя развіцця чалавека. Сэнсе няма мяжы, ёсць мяжа. Ну, пізда тваёй маці, гэта праўда, але я акрамя гэтага, калі казаць, у нас няма канкрэтнай мяжы. І прыходзіцца такім чынам прызнаваць правамоцнасць постнатальных абортаў. Таму што калі дзеці не з'яўляюцца ўласнасцю сваіх бацькоў, то яны з'яўляюцца ўласнасцю дзяржавы, якая ўводзіць там спецыяльную ювенальную юстыцыю для таго, каб кантраляваць тваіх дзяцей. І лепей, каб ты сваіх дзяцей сам кантраляваў. У тым ліку меў магчымасць іх забіваць у пізду. Чым, калі б гэта дзяржава падобнымі рэгуляцыямі займалася, як гэта зараз адбываецца. Ну, у нас, в принципі, є постанальний. Ми перша країна, напевно, яка це навчилася робити. Блядь, сука. Постанальний аборт, гэта аборт мусора, блядь. Та я не можу сказати правильно. У мене завжди вона буде постанальною. У мене є челюсть не поворачується це сказати. Ну, в общем... Постаральний? Ні, ну постаральний. Ну ось, бачиш, ну ось, отрималося. Так, постабортальний. Просто постабортальны аборт, гэта калі жанчына здзяйсняе аборт, а потым прыходзіць панішер, блядь, і яе хуярыць з дробавіка просто ў башку, блядь, за яе грахі. Асуджаю на усялякі выпадак, я не з'яўляюся прыхільнікам такіх абортаў. Да, осуждаємо. Але ідея непогана. В принципі, у нас яка це пост-аборт? Моя національна ідея. Чим хуже, тим лучше. Так, це правда. Все, що гірше можна створити в нашій державі, повинно бути створене. Це ціль і мета. Так, добре, що я не живу у Білорусі. Так, Беларусь failed state, там, чим горш, тим лепей. Так, головне, що я там не живу. Ось. А ви там уже розбираєтеся, малютки.
Блін, я вже 5-й раз питаюсь цю шутку сказати, але вже коли подумав, в голові прокрутив її 5 разів, думаю, що це не смішна вже шутка. Давай, Тому що давай. Я не Не можу смішна, почати. яна яшчэ лепей будзе. Вось правы кут посмяецца хаця б один раз у жыцці. Ну, ужо другі. Так, ужо другі. О, це був сильний ха. Так. Так, ну, Фух, ну тут це, щоб почати цю шутку, треба правильно сказати про аборти після рождення. Як їх ще правильно називати? Щоб я повністю... Постнатальне. Натальне. Постнатальне. Як карти натальне, хорошо. Так. Постнатальне. Так, все, Постнатальне. починаю. Да, постнатальне, господі помилуй. Аборти у нас використовуються тільки для одної частини населення. У нас держава повністю може використовувати і постнатальнірувати будь-якого хлопчика, який до 25 років не зміг заброніруватися чи заробити бабла, щоб шляхтити і заробляти. Якщо ти погано себе будеш вести, то тебе завжди може забрати мобілізація. Тому у тебе є от 25 років подумати, або з'їбатися звідси. Бо тоді тебе просто анальтирують. Це дуже серйозна організація. Дуже треба подумати. Вот. Фух, ну все. Єсть. Я зміг. Не 25-22 годика, ну да, то 22 годика. Ну це поки ще не відмінили про ті закони, які зараз є. У нас же кожен ранок, коли ми просипаємося, у нас, от як у людей, які грають на РПГ, ми от просипаємося, сразу перше діло піднімаємо телефон, дивимося список новин, які у нас обновлення на сервері, щоб знати, уходить з дому чи ні. Так, блять, про навіны на серверы я вось не магу абсалютна ніякім чынам зайсці зараз на твой сервак падчас стрыму, таму што там заходзіш у канал правілы у дыскордзе, і першае, што цябе спатыкае, гэта фотка Зяленскага і чорны, блять, хуй у гандоне, просто я не ведаю. І потым ты гартаеш далей уверх, і там просто, блядь, бібліятэка парнаграфіі. Я не ведаю, як твой сервак яшчэ не забанілі. А це поляки постарались. Це колись, коротше, 3 поляків зайшло на мій Discord, почали писати кучу текста на польському. Я їм включив реп-композицію про корову, яка танцює, і реп читає. Так. Охуєнно. Вони це дуже оцінили і почали кидати хуї. І причому вони... Класична реакція на польську корову. Ти тільки в голові єдно мав, я не тобі чорний пісюни, блядь. Так. Тільки єдно може мав. Культурні горизонти славянських стосунків. Да. Чорного кутаса. Мам в голові. Ну, ти не тільки в голові. Ну і ще ключовим песенку. Так, я ще у твоїй маті. Он тебе питають, Маргінес, ти змагар? Я не. Бля, вот это тебя разъебало, конечно. Не, у нас просто есть внутренний мем про то, что я на своих стримах змагаюся з режимом Лукашенки, з лукашизмом. Ну, але, до речі, по гэтай же самой теории правый угол, вось правый кут, які з нами там унізе, под нами, карацей, тусуецца, і он таксама на сваім канале змагаецца просто до посінення твару. Это правда. Аж на руки просто кулаки не растискаются, не разжимаются настолько. Да, это лукашизма засталося за хуй Лукашенки, каб яго задушить, вось так, ведаеце. И обслюнявить просто, каб ён адмываў потым 30 год свой хуй от слины Маргинеза и правого. Ну, это вельготные фантазии Маргинеза, да, про хуи, бля, про смактать. Але я сапраўды, да, змагаюся з лукашызмам,
моя дзейнасць гэта змаганне з лукашызмам, таму гэтага лукашызму засталося на 2-3 дні і ўсё. Асабліва дарэчы, ахуенна яшчэ гэта чуць з тваёй новай аватаркай. А що не так? Короче, це ти Озаренка, я так понимаю, описал, который бореться так с лукашизмом. У сэнсе, не зразумеў. Ну, Озаренок. Ну, типа, ти просто не зрозумів, ти зараз жартувати спробуєш, чи ти не розумієш, хто такий Озаронок? Ні, це жарт. Блять. Треба спеціальну червону картку показувати. Ну, типа, сміяться. А про питання про этот, ті Маргінес з Магар, он сидить, блядь, Маргінес усирається, ну, это и белорусы, блядь, тупые, и Беларусь, это failed state, блядь. Я слышно з Магар. З Магар? Блядь, вообще, ну, при гэтым падтрымліваю Пазняка. Так, я падтрымліваю ягоныя яі. Не, ну просто у нас в Україні так прийнято, типа, кожен успішний патріот, самий активний, він буде казати fail state, і все в такому дусі, це у нас норма, це у нас не шутка. Ну, у нас буквально так люди живуть, уїжджають кудись в Канаду, в США і розповідають про те, блядь, яка ж хуйова Я вже кажу, наші змагари, гэта ж ваші, этот, хто, свідомі? Да, свідомі. Ну, свядомі у нас так само використовується. Ваші свідоміти, але, ну, мені складано. Ну, хоча у вас зараз час такий, може, ну, мені, добре, а і до війни так було? Ваші, гэта, свідомі казали про те, що failed state і так далі. Свідоміти, ну, у нас вони почали ще там з 1917 року так з'єбувати і розповідати за кордоном, там, журнали виписувати, малорос. А так гэта літаральна моя пазіцыя. Я просто не разумею, як можна, будучы беларускім патрыётам, выехаць за мяжу і казаць, якая гэта ахуенная краіна. Просто паглядзіце на гэту хуйню, гэта ж просто, блядь... Никто не кажа, што она ахуенная. Лепей ўжо жыць на памойкі правага кута, чым у Беларусі. Лепей, блядь, просто сабе хату збудаваць з тубуса ад туалетнай паперы, чым заставацца жыць у РБ. Ну, камон. Няма дыхатаміі, што альбо гэта паспяховая краіна, альбо failed state. Беларусь гэта не паспяховая краіна. Failed state гэта просто арбітражная хуйня, якая дэфінюецца па-рознаму ў залежнасці ад кантэксту. Таму похуй, плюс паебаць, плюс насраць. Або давай дэфініцыю failed state, нейкую канкрэтную. Ну, типу, закон не працуе, гэта, по-моему, добры крытэрый. Дзяржаўныя інстытуцыі і так далее. Просто, ну, можна лёгка, вось, калі задумляешся, типа, ну, failed state, ну, напэўна, там Сомалі нейкая, ну, ўсё ж такі... Ну, глядзі, калі дзяржава напісала законы... да Сомалі. Глядзі, калі дзяржава напісала законы сама пад сябе, і не здольная іх выконваць, по-моему, гэта добры крытэрый failed state. Дзяржава не піша законы для сябе. Дзяржава піша законы для гояў, ну, прывітанне. Не, секундочку. Ну, можна, канешне, прыдзірацца да словаў, што я сказаў, тыпу, пад сябе. Маецца на ўвазе, што законы пішуцца для гояў, але яны не выконваюцца, блядь, так, як яны напісаны. І ўсё ж такі, мне здаецца, на Беларусі зараз выконваюцца. Да, я разумею, што... Яны не выконваюцца. Да, часамі не да законаў гэта ўсё было, але з... Гэта ёсць. Гэта не было, гэта ёсць. Таго, што ёсць зараз, не палітычныя кейсы, яны ўсё роўна суды па ім працуюць. Ну, няма такога, што цябе, ты вось прадпрымальнік, тебе... Ахуенны прыклад, так, прадпрымальнікі так ахуенна ў Беларусі сябе пачуваюць. Нет, ахуенны прыклад, што... Ты скончыў? Не. Усё. Можаш працягваць. Дзякуй. Дык вось... Была распаўсюджана і зараз распаўсюджана практыка, калі адзін з
твоих контрагентаў не выплачвае табе сродкі. Ты яму, напрыклад, адгрузіў тавар, сыр'ё, ён табе не плоціць. Ты можаш праз падатковую звярнуцца да іх і казаць, што, калі ласка, падатак з мяне не здымайце, а мой падатак дадаткова здыміце з гэтага контрагента нерадзівага. І гэта ўсё яшчэ працуе. Гэта прыклад таго, гэта праз дзяржаўныя структуры. Ёсць уражанне, што ў Самалі, прыкладным, умоўным Самалі, ну ніхуя такога няма. І гледзячы на гэта, я і кажу, што Беларусь гэта не паспяховая краіна, ну, блядь, не failed state. Сомалі гэта просто Беларусь, якая дайшла до свайго лягічнага завяршэння. Таму што Сомалі гэта просто краіна, якая ўзнікла на развалінах сацыялістычнага эксперыменту чарговага. Вось наконт бізнесменаў, блядь, быў у Пятрухіна на канале Народны рэпарцёр, бізнесмен віцебскі. Я толькі забыў, як яго імя было. І ён распавядаў аб тым, як яго проста прыціснулі КДБшнікі, і ён там запісваў звароты да Лукашэнкі, блядь, пра тое, што, карацей, тут баяры распаясаліся, бацюшка, цар, прыйдзі, дапамагі. Але яму гэта не дапамагло асабліва. Блядь, як жа ягонае прозвішча было? Дмітрый Скіндераў. Вось, можаце знайсці гэтую хуйню на Ютубе. І гэта яшчэ да 20-го году. Гэта прычым досыць такая знакавая асоба для Віцебску, таму што усе віцебляне ведаюць гэтую хуйню каля аўтавакзалу, якую пачыналі будаваць калісьці, яшчэ ў 2000-х, здаецца, ці нават раней. Яна проста стаяла недабудаваная, проста груда камянёў ебаных. Пакуль не прыйшоў Скіндераў і не пачаў гэты праект неяк аблагароджваць. І адзінае, што не дало яму гэта зрабіць, гэта тупа, блядь, беларускія КДБшнікі, якія хацелі, каб ён ім адсцёгваў адсотак. Ніхуёва прычым. Таму не, гэта цалкам падпадае пад failed state. Я ўжо не кажу, што тыпу Беларусь гэта таксама аскепак савецкай сістэмы. Просто краіна, якая паўстала на разбуранай, блядь, хуйні, якая таксама паўстала на разбуранай хуйні, то бок гэта не просто failed state, гэта failed state у квадраце. Адзіная розніца, што гэтую хуйню прызнала міжнароднае супольніцтва. Ну, Расійская імперія не была разбурана, яна ўсё ж таки была знішчана. Калі дачыненне да савка савок сапраўды разваліўся, разбурыўся, ну, разбурыць нешта можна актыўна таксама. Ты вось калі снегавіка разбураеш, або якую-небудзь пясчаную крэпасць з гліны. Ты таксама гэта робіш. Добра, я зразумеў пра тое, но окей, але ўсё ж таки прагучала так, што вось як сам савок разваліўся, таму што гэта была цалкам не жыццяздольная сістэма. І вось і тут быццам можна прагледзець, што ідзе адразу і параўнанне. Не параўнанне, гэта у чаце у Базілевіча пішуць, він зараз скажа... Блять. Пишуть, він зараз скаже, розбудив очко your мама, розбурив. Так, а по сутності я розбурив конструкцію з пластикових бутилек, яка у мене тут під ногами лежала. Я просто, ведаеце, у мяне ёсць свае замарочки, я вось не люблю выходзіць з пакою, каб папісаць у туалете. І я просто ссу, блядь, у пластиковыя бутэлькі і стаўлю іх уздоўж сцяны. І у мяне такія цэлыя шэрагі бутэлькаў з мачой каля сцяны маёй выбудаваныя. І перыядычна, вось калі неакуратна праходзіш міма, можна разбурыць гэтую канструкцыю. Але ёсць і плюсы, калі здаваць аналіз мачы, напрыклад, можна цэлую бутэльку прынесці 2-літровую і сказаць просто на. А тое, што зараз было чуваць, і яшчэ яны пустыя, гэта ты падапіў? Так. А там, ведаеш, там циркуляцыя адбываецца, гэта ротацыя бутэлек. Новыя з'яўляюцца, я выпіваю, потым яшчэ высываю. Гэта як палізняволеныя ў Беларусі.
А сёння, дарэчы, Ксюха хацела яшчэ далучыцца, параспавядаць пра палізняволеных, Твиттер? пра вясну. Яна постам Пра- напісала пра тое, што вясна не прызнае палізняволенымі людзей, якія, напрыклад, там ладзілі гэтыя рэйкавыя акцыі на пачатку паўнамаштабкі. Я не ведаю, наколькі украінцы ведаюць, але ў нас у Беларусі у 22-м годзе адбываліся акцыі. Рэйкавая вайна. Так, Было. Я памятаю. То бок вы пра гэта ведаеце, так? Так. Што там Не, мне здаецца, гэта просто Базілевіч прошараны. Мне здаецца, большасць ніхуя пра гэта не ведае. Ну, типа... Ну, пишут, знаем. Походу, Ну, ну, мы кто просто- Гэта всё ў про нас Беларусі про гэта пішуць. А, Не, ну, я думаю- я- Ну давайте Там напишем в хтось- чате, напишите, кто не знает, все равно повторю, Да, ничего страшного. Ну і карацей, частку з гэтых людзей прызналі палізняволенымі, а іншую частку не прызналі з нейкага хуя. А якое заснаванне для непрызнання? Не, для непрызнання не патрэбна ніякага абаснавання. Ты просто бярэш і не прызнаеш. А вясна, Не, ну, чакай, зноў яны ж такі, для спраўкі, вясна гэта праваахоўчая арганізацыя за мяжой, якая займаецца рэгістрацыяй палізняволеных. Ну, то бок, просто вядзе такую дакументацыю. Але я сам не шару, я просто хацеў распавесці, што ёсць такі пост. Можете зайсці на канал «Шукаем беларусаў» і яго прачытаць. Я б яе закінуў да нас, але нам трэба ўжо скончваць насамрэч, таму што мы сядзім 3 гадзіны. Ну, вось. Он пишет, куда донаты кинуть. Мені, типа, ВО. Мені кидай донаты. Ну, насамрэч, канфута я сабраў, але... Мне, блядь, Ой! гэта барацьба Не, за ну, 200 Просто гривнаў. дивись, тут дуже важливий момент. Если ты согласен, що тобі кинуть донат, ти розумієш, що тобі зараз донат прилетить від, можна сказати, від минулого мента. Мне поебать, абсолютно похуй. Від бившого, ну, ТЦК, понімаєш? Це кроваві гроші. насрать, блядь, на груді мамки Няуса. Ну, просто не надо. У мяне, блядь, Donation Alerts подрублены, хлопцы. Мне поебать нахуй, платите гроши. Забяспечваеце, вось ведаеце, Donation Alerts, хаця ён зараз ужо не базуецца ў Расіі. Там, по-моему, Нідерланды, у іх база ў Нідерландах. Але... Ну, ВО, ти кому хочеш гроші дати? Пану Білорусу? Пану Маргінез, це Маргінез, от зліва. Зліва пан Маргінез, знизу пан лібертаріанець. От, Жовтий кут. жовтий кут під низом у нас. І саме цікаво, що жовтий кут і у Маргінеза є під столом, там складаються бутилки із жовтих кутів. Так, ось, а вы-то думаете, чаму ён вебку не можа подрубіць? А ён просто у мяне тут прыстроіў. Одна, блядь, і толькі ў Маргінеза. Так, ён моя бутэлька, якую я ссу, а потым выпіваю з яе. Такі паварот. Переконайте мене, кому більше треба. Ну дивись, я в отличі від нього зараз не вчуся на біофаці, а він досі вчиться на біофаці. І ще й в Кракові ж, правильно? Так. В Каркові. А як правильно, Краков чи Краков на польській? Ну, по-польську Краков. Краков. Угу. Все-таки у них більше не на останній слог. Так було б Краков. Краков. А ты пра вось гэтую літарку з такім тыпу націскам над ёй? Угу. Гэта чытаецца як У. І Краков. У польскай мове ёсць правіла наогул, што націск заўсёды ставіцца наперад апошні склад. Ну, там ёсць выключэнні тыпу матэматыка, інфарматыка, музыка, але большасць словаў падлягаюць гэтаму правілу. Там націск фіксаваны, ударэнне, націск.
Ну да. У адрозненне Це- ад усходнеславянскіх моваў, дзе націск гэта проста рандомная хуйня. Ну гэта збліжае польскую мову да лацінскай, і хутчэй за ўсё старапольская мова яна выглядала іначай. Наколькі я ведаю, у старапольскай мове націск падаў наадварот на апошні склад заўсёды. Цяпер па-іншаму, таму што ў лацінскай мове таксама націск падае на перадапошні склад. Хіба што ёсць выключэнні, калі там дадаюцца усялякія суфіксы, ці як гэтая хуйня называецца, тады коротше, трошки більш- раней. Мгм. Коротше, нові всякі слова, які в латинську не вошли, а вже більш в англійську версію. Сучасні якісь англіцизми, францизми, то там рандомні наголоси. Так, але такіх словаў не вельмі шмат, і часта самі палякі ставяць там націск няправільна. Ну, умоўна няправільна. Калі мы прымаем, што ёсць там правільны і неправільны спосаб ставіць гэтыя націскі. Яны могуць сказаць не музыка, а музыка, таму што з гэта будзе перадапошні склад. І шчыра кажучы, калі я так кажу або казаў, я просто перыядычна кажу то так, то мяне ніхто не папраўляе нават. Усім насраць. Вось. Я не ведаю, мабыць, ёсць якія-небудзь яшчэ пытанні там у тваім чаце. Да, Тому є, що було питання, я його зараз знайду. Там було саме ще в самому началі, яке я проїбав. Зараз я попробую долистати. Ну тут про файл stat, типа, так теоретично більшість країн fail state, і в США теж fail state, тому що там населення не дуже згодне з Трампом. Гэта нас, не в принципі, так працуе. Определення fail-state, ну, на мій погляд, це просто, як це сказати, якщо у держави є своя позиція, є своє якесь дуже суб'єктивне право, де вона може сама вирішувати свою політику, то це не fail-state. А так виходить, що у нас центр сил завжди рішає. Тобто ми, наприклад, от як Україна, ми розриваємося між двома центрами сил. Шиза Путіним і Євросовком. І не знаємо, як кому в жопу, як жопу свою спасти між цими двома гнилими булками. І коли от малювати дві таких шара, то от Україна, вона яка знаходиться от в центрі цієї дупи, цей центр ануса, і нам дуже важко постійно весь час, блядь, в этом анусі переживати з початку времен. Тому Ну так, як я і сказаў, гэта такі тэрмін арбітрарны. Людзі пастаянна прыпісваюць яму тыя значэнні, якія ім больш падабаюцца. Я даў свой крытэрый, але зноў ж такі я не прэтэндую на тое, што ён будзе пасаваць да кожнай сітуацыі. Вот тут Маргінес пусть расскажа про кунігасы. Ты знаешь, что такие кунігасы? Я не знаю. Про кунігасы гэта зноў ж такі вяртаючыся да тэмы стараліцвіноў. Блядь, гэта мем доўгі насамрэч. Ну, карацей, адзін з такіх стараліцвіноў, гэта чалавек, які таксама і ў мяне быў на трансляцыі. Не буду казаць ягонае сапраўднае імя прозвішча, таму што ён выдаліў свой тэлеграм-канал і перастаў піліць відосы на YouTube. Я не ведаю, наколькі ў яго там усё добра. У сэнсе, мабыць, ён, блядь, мабыць, у яго праблемы зноў ж такі з пераследам нейкім у Беларусі, хаця ён жыве ў Польшчы. Ну, хуй ведае, магчыма, там пачалі ціснуць на якіх-небудзь ягоных бацькоў ці сваякоў іншых. Не буду казаць ягонае сапраўднае імя, але на адной з трансляцыяў такіх на канале Літвіны Лайв, по-мойму, яго спыталі, вось якую літаратуру вы можаце параіць, каб акунуцца вось у гэтую атмасферу старой Літвы, каб адчуць гэты водар вялікага княства літоўскага, ты водар бабулі, так бы мовіць. Дарэчы, я не ведаю, ты Дарашэнку паслухаў ты па выніку ці не яшчэ? Я бы ще до Дарченка. Дарашенка, я табе распавядаў на Ні, у нас є посилання на цей шедевр. Ми просто ще його не вмикнули. Ось, але так, гэта такое адступленне. І яго спыталі пра гэтую літаратуру,
не Дарашэнку, а гэтага Чалікса. У яго канал называўся літоўскі легіён. Яго спыталі пра літаратуру, і ён там пералічвае Пантадэвуш Адама Міцкевіча, яшчэ там нейкія кніжкі, і потым кажа Кунігас. Роман Кунігас. І гэта просто, ну, ёсць такі роман, сапраўды, я ўжо не памятаю аўтара, Кунігас. А Кунігас гэта па-літувіску, тыпу як ксёндз, святар. І так называўся роман, які напісаў, я не памятаю ўжо, які аўтар, мабыць, мне ў чаце падкажуць. Подожди, Кунігас все одно не понимаешь, що це таке. Кунігас? Ще раз. Да, я не зрозумів. Святар, як священник. Ага. Але гэта Да. на літоўскай мове, на гэтай балтскай. Ребе, понял. Мені чат Так. подсказує. Кунігас. Але у моманце гэта гучала, нібыта ён прадстаўляецца. То бок гэта як Бонд, Джеймс Бонд, толькі тут Кунігас, Роман Кунігас. І на самой літоўскай мове гэта так не чытаецца. То бок вам магло падацца, што гэтае слово яно нейкім дзіўным чынам нагадвае іншае, якое пачынаецца з літары П, але у літувійскай мове гэта, па-мойму, там націск стаіць на Кунігас, а па-польску гэта будзе Кунігас. Ну, карацей, ну, я асуджаю на ўсялякі выпадак вось гэта... Да, осуждаем. Это тое, што я апошняе сказаў, але гэта польская мова, вы павінны зразумець. А ён сказаў Кунігас. І гэта нас так раззадорыла, што мы пачалі, карацей, называць яго самога Романам Кунігасам, а потым узнік цэлы канал, які прысвечаны ідэалогіі стараліцвінства. Вось, усім раю падпісацца. Называецца Роман Кунігас, якая там поўная назва. Роман Кунігас, ліцвінскі легіён, каўчэг, Ліцвіны БССР, хэштег без палітыкі, хэштег без купюр, хэштег антиманкурт экшн. Вось гэта просто мастрит для любого. Он как раз Саша Фокин пише нам, что осуждая обзывательство в сторону ЕС, все это проявление славянского фашизма. И у него просто концепция то, що ми, ну, всі славянські держави це просто Оркостан величезний, типа головний центр Мордорі знаходиться. І, соответственно, всі ми от потомки цього Оркостана, і там, соответственно, градація. У мене, по моїй позиції, ще до тих відосів Фокіна, у мене Україна завжди була Ізенгардом, це, якщо по Толкіну, країна, яка колись була нормальна і цивілізованою середземської території, але все Середзем'я вирішило забити лютий хуй. Ми питалися воювати з нашестям, а потім нам поставили, так сказати, на криші Сарумана, который начал там договорнички писать з Саруманом, і в результаті нас всіх в Урукхаїв превратили. Це, по суті діла, от коли буде договорняк в Україні, він, в принципі, так і буде представляти, нас просто десь будуть закапувати в якісь підземні великі іскусственні вагіни, де откуда із людей ми будемо превращатися в таких Урукхаїв, які будемо потім йти на Польщу до тебе. І на Білорусь. Ні, ну Білорусь, ладно, там ще, може вас теж в Урукхаїв запишемо. Ще питання. Питання нейкае ёсць? А, ці ты гэта... Окей, я неправильно зрозумів. Ні, якщо по Толкіну, то Білорусь ти до якої частини би прив'язав би? Да, я просто не вельмі шару у гэтым сусвеце Толкіна. Я толькі фільмы глядзеў. Смоленск, калі мы з Мордора выглядзім, што гэта Москва, Смоленск, гэта Мінас Морвул. Ну, толькі праз яго не ідуць гэтат. Ну, калі там гэтат Москва захоча гэта захапляць Беларусь канчаткова, то Смоленск гэта такі Мінас Морвул, блядь, шуханы. Моя інтэрпрэтацыя, яна вельмі... Пачакай, я працягну, а так, ну типа, а з Гілет, здаецца,
Беларусь гэта з Гіліад, калі я не памыляюсь. Ні, ну, в принципі, всегда Смоленськ це завжди були ворота в Мордор, блядь. Це завжди так було. Це ще німці світи знали, коли штурмували по білоруському кордону, що треба до Смоленська. І вони самі називали в своїх воєнних текстах, що ворота на Москву – це Смоленщина завжди. Мімінос Моргул називали в своїх текстах. Да. Причому саме смішне, що Славко досі називає, що типу смоленці Мінос Моргул в своїх відосах. А Що, гэта, і- ти кажеш, Фокін пише, гэта ж типа той самий Фокін пише. Так. А Той ты не самий. хотел бы ты усіх собрать як этот камені бясконцасці? Ну, було Там б, был же конечно... яшчэ адзін, які гэта таксама там з шакаладкай, ну, ці гэта... Ну так, що йому шоколадку не дали, ці гэта таксама Фокін быў. Я не шару. Але ну ён ужо сабраў гэтых усіх фрыкаў у сваім чаце. Я цяпер просто спрабую гэты украінскі дыскурс убудаваць у наш беларускі, стварыць нейкі сінтэз, такі літвінскі сінтэз, дзе ўсе фрыкі будуць тусавацца на адных і тых жа стрымах бясконца. Літвінскі сінтэз гэта калі ёсць замаганне за, так казаць, нашчадкі Літвы, гэта сучасная Літва ці Беларусь, і туды, блядь, далучыліся украінцы, што яны таксама прамыя нашчадкі нахуй ВКЛ. Ну а што не? Рот, блядь, у гаўне. Шоколадка это другой, я про все игры. Так, зноў пра шакаладкі, блядь. Па-мойму, гэта ты, Фокін, вось правы кут. Падумай. Падумай над гэтай тэорыяй. Это ты, Фокін, блядь, да. Падумай ты нахуй. Путін, не ты Путін. Так. Я нешта яшчэ... у мяне, карацей, наконт Толкіна, у мяне інтэрпрэтацыя вельмі банальная і прадказальная. Блядь, што беларусы гэта просто шыр, ну, хоббіты. Таму што яны маленькія, а у мяне, глядзіце, які ў мяне крытэрыі беларуса. Беларус павінен быць максімум 175 сантыметраў. Усё, што вышэй, гэта ўсё. Гэта або там маскалі, або украінцы, або габрэі. Осуждаем. Гэта М-слова нельга казаць? Да, не можна. Блин, так, окей, асуджаю. Я думаю, што можна. А маскавіты? Москвины, карацей, вось москвины, або украінцы, або палякі, хто заўгодна, толькі не беларусы. Беларусы ўсе да 175. Адпаведна, гэта вельмі кладзецца добра на дзве расы у сусвеце Толкіна, або на дворфаў, або на хоббітаў. Але дворфы мы ўжо ведаем, што па каноне дворфы гэта габрэі. Агоблены. Ну, по-моему, да. Ну, про загобленаў я не шару. Ну, дивіться, от по факту воно не так працює, потому что если вот задуматься, типа, ну, слишком, мне кажется, Дворфов, те, що і Толкін написав, він питався викрутитися, наїбать, всіх гоїв наїбать. Потому що по лору, в принципі, дуже сильно похоже, що іменно самі хобіти євреї. Наприклад, от який я би взяв би кусок. Тільки в 33 роки хобіт становиться старшим, типа вже дорослим, який може сам пити віно, там от это, цим займатися, пророкчеством, гулять там, кольцо якесь шукати. Не знаю. Глядзі, по-мойму, там же ж... Я просто не глядзеў фільмы «Хоббіт», і кніжкі я тым больш не чытаў, але нешта я чуў наконт таго, што там тыпу сюжэт фільму і кніжкі «Хоббіт» заключаецца ў тым, што дворфы намагаюцца вярнуцца ў сваю святую краіну, дзе ў іх, карацей, ёсць святая гара свяшчэнная. Ну, ты по-мойму, гэта б'е ўсе аргументы пра 33 гады. І те, що вони жадні, маленькі, з великими носами, ну, блін, вони там... Гэта так не, ну не працуе. Не, ну, габрэі, яны не такія, насамрэч. А якія? Габрэі, яны ўсе добрыя, усміхаюцца, запрашаюць у госці.
п'ють, які ёсць алкаголь габрэйскі. А Гендальф Моисей, это реально нужно объяснять? Який Ну, повел гномов Не, до горы? Гендальф гэта ж Езус, літаральна. Ён нават перарадзіўся у воскрос. Дворфы забили Гендальфа. Асуджаю. Да, Я не осуждаю, разумею, осуждаю. пра што вядзецца гаворка. Боря Моисей. Не, я просто не шару за Толкина, блядь. Я так пытаюсь. Дворфы, блядь, 6 мільёнаў дворфаў. Ладно, ў пізду, я не буду пра гэта жартаваць. Слухайте, Не, ну слухай, у некім сэнсе Толкін же ў сваіх лістах пісаў, што імя Балрага, гэта вось тую жывёліну жахлівую, якую яны абудзілі, якая іх знішчала, і он думаў назваць яго... ладно. Як? Ще раз? Так это трэба пашукаць там у лістах, я не памятаю дакладна. Не, ну я просто Балрога понимаю, він, типа, нікого не трогав, сидів собі, нікого не дойобався, почали просто стучать, як сусіді, блядь, постійно сверлить якусь хуйню, ти, сука, терпів десь років там 400-500, і вони вирішили просто пробурити уже твою хату, і ну, у тебе вже жопа порвала. Конечно, ти почав всіх пиздить там. Типа, Балрог сама грустна така от хтонічне существо, яке нікого не чіпало і розбудили. Він собі спокійно жив, нікого не трогав. Не. Потім вони ще можемо повторити і почали повторно ще туди лізти, лазить уже по розрушеній хаті. Так, слухай, яшчэ якія-небудзь пытанні там былі? Потому что я уже думаю скончивать. Гузлик, смотри, тут 3 собеседника. Я, Маргинес и Желтый Кот, блядь. Я? Яшчэ я, блядь. Вось, гляди. Тебе трэба абраць, кому даслаць грошы. Глядзі, ёсць я, ёсць Базілевіч і гэтат, ну там пра сябе нешта трэцяе дадай, вось. Абірай. Да. І в принципі, якщо у нас сьогодні не буде якихось там этих концепцій, якщо у нас уже і так ці, блін, конференції почались, то може бути, то тоді, поки ця частина людей пойде, я тоді буду свою конференцію зараз збирати. Хто захоче, то може під'єднатися. Покрякаємо. Окей. То у нас була спочатку така українсько-білоруська конфа, а потім Гузлик, прийдеш в гості? Угол тоже стример? Не, у Угла є свій канал. Ти можеш мені потім скинути свій канал? Бо я бачив тільки этот русскоязичний Угол. Это он? Так, это ён і ёсць. Да, Он вот просто... Левый угол. Як это Левый. сказать, я... Дасылай туды, да, гэта ён. Так, могу. Там, правда, спасылку нельга даслаць на гэты канал, на жаль. Тут трэба быць абраным. Типа там точно, там просто написано Ленин. Це оно? Так. Ну просто у мене закон про нераспространение и не коммунистической идеологии, мені можете прилетіти. Ну тоді ніякого анкапу. Вот Российская коммунистическая партия, тут якісь уже анкету надо заполнять. Пакуль што выглядае падобна. Ты знайшоў не той левы угол, бо ёсць гэта сапраўды там на 700, ну я не ведаю колькі яго зараз, сапраўды. Я хацеў з ім гэтат нейкія дэбаты зладзіць, але он гэтат не адказаў мне.
Ну слухайте, я ўжо пакладу гэтую, ну то бок я не пакладу канфу, у мяне такой функцыі няма, я просто здрысну. Вось Окей. там калі правы кут хоча ісці ў канфу Базілевіча далей, то на здароўе. Я на жаль ужо вымушаны ісці. Вось дзякуй, што Мне толькі трэба добра. Не, все, мы гэта абмяркуем па-за межамі стрыму. Дзякуй, што запрасіў. Так, няма за што. Дзякуй Базілевічу, дзякуй праваму куту. Дарэчы, я потым магу просто ў канфу закінуць спасылкі на ўсіх, хто там у нас у тэлезе сядзіць. На ўсялякі выпадак, пакуль я яшчэ ў Базілевіча на стрыме, там людзі нас глядзяць. Подписывайтеся на Маргинес, на канал на Ютубе, на Твиче, на Кику, на Телегу мою можете подписаться. У нас ёсць канфа для донатараў. Каб у яе патрапіць, трэба купіць сабе падпіску на Патрыёне за $2 у месяц. Вось. І да Дыскорду таксама далучайцеся. Там можна сядзець і з намі. Мы перыядычна там подрубаем, напрыклад, Warhammer 40К або Майнкрафт. Просто сядзім у даступным усім канале галасавым, размаўляем. Таму вам нават данасіць не прыйдзецца, каб папиздзець з цікавымі людзьмі. Таму што у нас бывае весела. Подписывайтесь, да, потом вам картоху в сраку выстрелят. Ну, калі вы ў Беларусі жывяце, то не подписывайтеся, вядома. Ідзіце нахуй. Да, што мой, што канал Маргинеза прызначаны экстрэміскімі матэрыяламі. Так. Я, кстати, це не рофл, я дивився, короче, там буквально действительно не прикол, там на вот эти микроскопичные каналы, там буквально стаття, все з бумажками, да. Типа, це екстремісти, щоб їх, блядь, кожну сволоч достать. Типа, там действительно весела країна, вони навіть за такими маленькими каналами охотяться. Весела ферма. Це наскільки... Наскільки Лукашенко все-таки по-настоящему загнав під шконку населення, що навіть маленьких студентів ганяє. У нас навіть кошенята... Да. Хотел додать, яшчэ калі абмяркоўвалі мусароў, яшчэ до 2020 года Беларусь лічылася самай мусарской краінай у свеце по афіцыйным дадзеным. На душу населення, типа? У нас по суадносінах Так, по суадносінам на душу насельніцтва большасць мусароў была ва ўсім, сука, свеце. Вось. А ты кажаш, блядь, фейл стейт. Можем паўтарыць, ёсць чым ганарыцца. Так, подписывайтесь на канал Левый угол. Живе мусорська Беларусь. Кожны дзень чытаць. Вось. Ну, карацей, я... з гледачамі Базілевіча развітваюся. Усім дабранач, прыемнага вечару. Давайте, і вам усім дзякуй. Пабачымся яшчэ на наступных трансляцыях. Давайте. Да, давайте. Пока. Так, давайте. Так. Блять, а гэта хто? Пиздец. З вами я таксама зараз развітаюся ўжо. Просто хацелася б... Секундочку. Хацелася б напаследак сказаць дзякуй маім падпісчыкам на Патрыёне. Асабліва дзякуй спадарам або панам, ужо не ведаю, якім больш падабаецца, Патрыку і Александры, якія падпісаліся на найвышэйшы ўзровень, на ўзровень Неўраманарх. Вам вялікі дзякуй. На вас у значнай ступені трымаецца мая матывацыя стрыміць. Але таксама дзякую усім, хто сёння пісаў у чаце, дзякую усім, хто быў з намі, хто глядзеў, дзякую усім, хто будзе глядзець у запісе. Пабачымся з вами у суботу на Твічы. Я планую подрубіць стрым на Твічы, і там мы з вами будзем глядзець замоўленае вамі відэа або займацца чымсьці іншым цікавым. Вось. Таму давайте усім дабранач.
Да побачення.